кажу. Вітаю ўсіх, пачынаем сёння новую гульню The Alters. Сутнасць гульні ў выжыванні на вельмі агрэсіўнай планеце для любога ўвогуле. Выжыванне за аднаго чалавека. Мы ўжо гулялі ў дэмку, таму я ведаю, што ў нас адбываецца ўжо трохі. І вы ўжо, можа быць, нават былі... Вось, вітаю, Рэгана. Карацей, у прынцыпе, я не ведаю... Інтро такое вам нават не распавесці. Літаральна, што я ведаю. Мы, не памятаю нават імя галоўнага персанажа, у адзінку трапляем, мы з камандай павінны былі трапіць на планету, і гэта нам, у прынцыпе, ўсё распавядуць. Выжываць мы будзем на базе Коле, якое будзе ратаваць нас ад нестабільнай планеты. Нам нельга знаходзіцца на пэўных, нельга на сонечным баку, я так разумею, планеты знаходзіцца, бо радыацыя нас заб'е. Радыацыя альбо можа высокія тэмпературы, альбо можа і то, і другое. Вось, карацей, трэба на базе Коле укатвацца ад небяспекі і падарожнічаць па планеце і здабываць вельмі небяспечны рэсурс, дзякуючы якому мы можам ствараць клонаў самога ж сябе. Вось. Так, чакайце, мне зараз там усё дроты нешта падаюць. Зараз я выправлю гэта. Так, усё, дроты выратаваны. Паляцелі? А чаму геймпад не ловіць? Ён геймпад не ловіць, таму што, вядома ж, гэта ж Xbox Game Pass, які ж нахрен DualSense у Xbox Game Pass. Зараз гульню перезапустим. Так, а то ёсць гульні, якія не ўсе гульні далёка падтрымліваюць чамусьці, я не ведаю, чаму гэта не зроблена проста ўжо убудавана ў любую гульню, але не ловяць проста так DualSense PlayStation-овскі. Вельмі дзіўна, не разумею. Рэдак, дзякую, на Don't Start Together з Рэгана адпраўляецца 100. Так, зараз гульню перезапусцім. Зараз павінны геймпад з'явіцца. Вось, праходзіць мы будзем до конца, ад пачатку до конца The Alters, паглядзім, як яна пойдзе. І далей, увогуле, на гэты тыдзень у нас даволі змяшаны тыдзень будзе. Заўтра у нас Oxygen Not Included, гэта у нас пару летца выпала. У сераду мы будзем гуляць у цывілізацыю 4, у чацвер зноў The Alters, і ў пятніцу, хто будзе у нас у топ-1 серад галасавання. Цудоўна, паехала. Так, правяраць, мне падаецца, я ўжо учора ўсё правяраў. Адзіна, што з гукам я не ўпэўнены, як унутры гульні будзе збалансавана, там паглядзім, мне няма ніякіх рэферэнсаў. Вось, калі будзе галосна альбо ціха, кажыце, я гульню трошкі падналаджу. Так. Гэта мікс розных геймплейных жанраў, калі ласка, можете адаптаваць складанасці, як пажадаеце. Эканоміка стандартная. Хацелася б, канешне... я не ведаю, мне хочацца складанай альбо лёгкай гульні. Больш на наступнае, карацей, праходжанне гэта рэкамендавана складанасць. Зразумеў, гэта у нас не наступнае праходжанне. Экшаны больш актыўныя, больш складаныя. Не, я думаю, яна сярэдняй, калі пажадаю, я можа... можна змяніць у любы момант. Добра, я змяню у любы момант. Чэлендж для контенту... Чэлендж не заўсёды для контенту у такіх гульнях не вельмі атрымліваецца, насамрэч. How did I end up here? My whole life, all its ups and downs, led me to this place. Far from home, far from anyone I know. A journey whose route is unknown, and the destination out of sight.
Was this path just a random sequence of events that I had to follow? Or was there ever another way? Now, heading for the unknown. I can't really tell. Is this the end of the road? Or is it yet another branch? Вам нормально не ілюстровується, подається, ні? Вам не ілюстровується катсцена, чомусь ці захоп на катсцену не працює. Блін. Катсцена не на руховику гульні, вона просто у захопі не удільничала зараз. Бачно? З тваром мені на прогляді нічого не показувало. Там твар, в обліки були. Ви зараз воно нормально, на руховику воно все порядку. Там твару близько вельми було Яна, ні? Ви повинні були його бачити. That was a tough landing. Polsky here. Do you read me? Anyone? Nothing. I need to figure out what happened. Угу. Як я сказав, глянула. Там по типу текст був у вас, ну, показувався, а гэта самае, а вось твар яго не показваўся ў пачатку. Ну, гэта, на жаль, вы бачыце, я гэта каб выправіць, гэта цэлая бяда будзе. Вось, гэта я хутчэй вінаваціць буду распрацоўшчыкаў. Так, пачатак мы прыблізна ведаем, я, калі вы не ведаеце, то распавяду. Вось мы высадзіліся, наша капсула, і мы на вельмі небяспечнай планеце. Что? Ничего я этого не зараблю. Наша задача знайсці яшчэ выжылых. На жаль, спойлер, з выжылымі будзе напружана. Вельмі прыгожае асяроддзе тут. That's an emergency flare from my capsule. I should look out for those. Гэта Ісландыя? Ну, амаль. Не, гэта не Ісландыя. Але вельмі прыгожа. You read me? Я разумею, што легка This is памыліцца. Yandolski. I've landed safely, but I think my capsule went astray. Так, разбилася наша капсула. Maybe the radio's broken. І магчыма радыё таксама. Ну што цікава, вось гэтыя флаеры, яны ж павінны, калі яны тут ляжаць, то іх хтосьці павінен быў пакінуць. Але, ну, я разумею, што гэта як бы можа быць гульнявое такое, просто дадана. Так. Вось першая капсула. Oh no, it's the captain. Shit. Deceased. What the hell? Not much I can do for her now. Oh, I gotta find the others. Мінус капітан. What happened? She didn't crash. The capsule's intact. Looks like she died inside of it. I don't get it. От гэта мяне тады таксама... Ну, гульня? Не-не-не, пусці мяне наверх. Тыя, хто былі, ну, прыляцелі, яны памерлі ўнутры капсул. Ці гэта за моцная радыяцыя? Але калі за моцная радыяцыя, то чаму мы жывыя? Mobile base. Блін, камера. Во. Polsky here. Anyone copy? If
If you can hear me, I've located the base and try and get down there. Наш любимий обороночок, яким ми будемо жити в ближайшую Landing гульню. closer to the drop-off point. I gotta keep moving. Także пригожа. Краєвіди, які є. Мені подобається. Головне, каб не приелося на довгий час гульні. Ну, коли яны такія ўсе аднастайныя будуць. А, тут мне водичку придется полезть. The capsules. Wait. What? No. That's impossible. They can't all be. Why? Makes no sense. Ну, то бок капсулы не разбіліся, яны як бы прызямліліся і не разбітыя. І капсулу ніхто не пакінуў нават. Мне меркаванне... Тут казалі нам... О, вось папярэджанне код радыяцыі. Now? Oh shit. It's rising fast. I gotta get to the base. Дзе тут спусціцца? Вось, адзінае тлумачэнне ў мяне ёсць радыяцыя, якой тут шмат. Дзіўна, што капсулы не абаронены дастаткова ад радыяцыі. Але мала ли, можа яна настолькі моцная. Yes, the elevator. Quick. Come on. Come on. Oh, that was close. Hello? Нікого. Anybody here? Нікого. У мене для тебе дренні новини. For a moment, I hope someone else made it. I need Так. to find the comms room and get help. Коммуникационное. Так, это у нас сховище. Прикладно пам'ятаю. Ліфтецькі. Ось вона, Communication Room. А наверх можна яшчэ скатацца? Не, нема. Квантовый комп'ютер, які нам яшчэ пакуль не даюць памацаць. Ладно. Камунікацыйная. Hello? Hello? Can anyone hear me? Mayday! Mayday, anyone? Так, я не капітан. Давай, новий капітан каже. Yeah, this is the new captain of the mission speaking, Jan Dolsky. Corporate ID 4672B. I'm afraid the former captain is gone, together with the rest of the crew. Hello? Can you get me out of here? Так. Небяспека. Час застаўся. Якая небяспека? What do you mean? Remaining to what? Ну, не з такими перешкодами. Talk to me. What's the danger? Інструкції ёсць дзесьці у логах.
І ніяка небяспека для самой планеты. Я памятаю, што з планетай нешта не так. Яна па тыпу вельмі нестабільна навокал планет Сонца лётае. Quantum nav system. Where the hell did it send us? Lethal proximity of what? You mean a star will come and burn this planet, and I just have days to escape? Is that right? Угу. Ну, соненька это смерть. Perfect. I need Так. to find those captain's logs. Записи капітана. Ага, ось, кабіна капітана, бачу. Унизі у самому. Нотаточки. Процедура евакуації. Вітаю до мануала евакуаційної функціональності. Ну, коротше, по типу, тлумачення по евакуації. Так, у випадку інциденту, які підводять під небезпеку всю місію і для і безпеки твоєї команди, кай ласка, последуйте протоколу і перенесіть базу в безпечну локацію. Так, наступные кроки. Заправить базу, зрабіць неабходны рыштунак, упомніцца, што ёсць запасы ежы. Яны будуць аўтаматычна на вашым дысплеі, гэта будзе адлюстроўвацца на вашай сістэме. Тройная зорная сістэма. Так, бла-бла. От данных, якія былі сабраны ад шматлікіх місій, тройныя зорныя сістэмы лічыцца, што яны патэнцыяльна звязаны з вялікай верагоднасцю знаходжання рапідіума у сістэме класіфікацыі LA Corp. Прамая карэляцыя паміж тройнымі зорнымі сістэмамі і сістэмамі рапідіумам яшчэ навукова павінна быць даказана. Але калі следаваць некаторым гіпотэзам, гэта магчыма можа быць звязана з унікальным радыяцыйным цыклам, які можна назіраць на планетах, якія знаходзяцца ў такіх сістэмах. Рапідіум гэта вельмі нестабільны элемент і сам па сабе выпраменьвае вялікую колькасць радыяцыі. Так. І ён выглядае так, быццам бы ён больш устойлівы ў такіх радыяцыйных паттернах, таму што ён адаптуецца да яго асяроддзя. Так. Бла-бла-бла. Гэта я прыкладна памятаю. То вось яны... Карацей, як працуе гэтая штука? У стазісе было адпраўлена... калі нічога не змянілася з дэмкі, у стазісе было адпраўляюцца караблі, і там усе жыхары, хто знаходзіцца на барту гэтых караблёў, яны літаральна проста спяць, пакуль сама сістэма навігацыі не знойдзе вось такую зорную сістэму і не паспрабуе там, зразумець, ці ёсць там рапідіум, вось гэты вельмі карысны матэрыял. І тады карабель туды накіроўваецца і адпраўляецца вось праміком літаральна ў гэтую зорную сістэму. Высаджваючы ўсіх, і ў выніку яны павінны здабываць рапідіум. То бок мы групоўка, якая павінна гэтым займацца, гэта наша галоўная мэта. Так. Бла-бла-бла, квантавая навігацыйная сістэма, планавання. Вось пакуль все знаходзіцца ў сне, сістэма актыўна маніторуе ўвогуле асяроддзе карабля і змяняе траекторыю, каб давесці да бліжэйшых лакацый карысных рэсурсаў. Бла-бла-бла, потым калі ўсё каманда абуджаецца, то камандаванне Mission Control ён дапамагае ім на месцы. Добра. Скончыць дзень. Нам нельга скончваць дзень, нам патрэбна здабыць рэсурсаў і перасунуць базу ў бяспечнае месца, я так разумею. Радыяцыйны бар'ер. Ну, ў прынцыпе, нармальна. Машынарі? Не, адпралося. Усё. Добра. Тады нам патрэбна... А што нам патрэбна тады? Мы-то маем... Так, невялічкае сховішча.
Мне падаецца камандны цэнтр тады, правильно? Альбо куды мне? Ага. Ну, мне сказано собрать звонку, правильно? А где мне выбраться на улицу? Вот тут, правильно? Во, на поверхню. Ага, зараз небяспечна. Уначы... А, пачакайце-ка. Узроўні радыяцыі уначы вельмі смярцельныя. А выхад з базы зараз не дазволены, можете адпачуць. Ну... Мне падавалася, што соненька небяспечна, але можа быць гэта адначасова і то і другое. Такое. Ну, мы павінны дзесьці ў невялічкі прамежак часу, карацей, вылазіць туды. Коль яшчэ цыкл не зразумеў. Усот соненька праз 8 дзён. Зразумеў, зразумеў. Тыпу ночы гэта фармальна ноч, то бок перыяды высокай радыяцыі проста. Так, зрабіць неабходны... Так, нам патрэбны паліганальны сканер, і нам патрэбна воркшоп. Злева знізу энергія наша. Колькі у нас гадзіны ёсць перад тым, як мы стомімся. Калі мы стаміліся, мы ўсё яшчэ можам працаваць, але кожная задача займе значна больш па часе. Зразумеў. Так. Давайте тогда на улицу, нам же потрібно здобыть там металл, правильно? Что я тут роблю? Як я тут опинувся? Так. Можно некоторые запасы знести просто на поверхне планеты. Червоним пилом их можна... Зрозумів, що він там знаходиться? А, ось і так воно виглядає. Зрозумів. Енергія. Там треба буде почитати, як воно працює, але... А, ні, давайте зараз почитаємо. Мануал, ось воно, база, енергія. Запас енергії, показує, кільки ось воно. Тлумачення просто візуальне. Повне, полова... Ні, холер, не зрозумів. Ладно, розберемося. Червоненьке, конечно, шукати потрібно. Пошли по гриби, так а не рано яшчэ? Можем не сезон яшчэ. Ага, ось. Здобуваем. Брум. А, можна яшчэ забывать. Ось. Мне падабаецца, што час прасоўваецца. Ну, тыпу... Ведаеце, што у гэтых самых, у выжывачах, як бы дрэнна, вось у сучасных, гэта вось гэты момант здабычы ресурсаў. Потому что вы стоите и такие, я бью сякерой дрэва 5 хвілін. Это, конечно, медитативно, и час часу гэта прыемней толькі. Але ж я скажу, что у гэтага ёсць такая адваротная праблема. Тыпу, вы гэта робіце з гульні ў гульню, і гэта не геймплей сам па сабе. То бок, калі вы не актыўна нешта у гэтым удзельнічаеце, неяк. Гэта працавала для, ну, першай хвалі выжывачэй, там, альбо такіх вось гульнян. Альбо гульня сама павінна быць такая вельмі павольненькая, адпачываючая. Вось. І я зараз, калі бачу гэтую механіку, мне трошкі так млосна. Дзякуй вялікі гульне, што яна проста анімацыю скіпае. Тыпу, ты працаваў пэўную колькасць гадзін, і ты бачыш вось гэты паскораны час і твою абмежаваную энергію ў выніку. Ты як бы адчуваеш, што ён рэальна папрацаваў, пры гэтым ты, як гулец, не сядзіш і не назіраеш за гэтым невядома колькі. Адзін з невялікіх недахопаў у гульні адсутнасць перамоткі часу, калі ты нічога не робіш. Прыходзіцца працу знаходзіць, як у рэальным жыцці. Як у рэальным жыцці. Не, ну ладно, гэта... Яшчэ ў мяне такое, мне падаецца, наадварот, і абмежаваны вельмі па часе. Патрэбна, тыпу, ну, ўсё паспець за вельмі кароткі час. Так, камандны цэнтр. Як будаваць? А, камандны цэнтр, пардон. Так, вось ён якраз такі. Камандны цэнтр. Вось яно, будаваць уверх, воркшоп. Давайте яго літаральна тут бахнем, мне падаецца яго папярэдні раз. А, вось, кабіна капітана, камунікацыйная. Сюды яна не ўлезе, давайте тады каля каманднага цэнтру будем. Вітаю, Пурбай. Я стыкнулася з гэтым толькі ў самым канцы. Так, а ёсць жа магчымасць паспаць. Альбо я нешта не разумею, там же, ну, ёсць адпачынак на ложку. Наступны дзень адразу атрымаць. Так, ага, каб строить добра.
Будаўніцтва, крафт. А як? Assign locked. А, ось тут запланаваць. Сканер. Ёсць. У чарзе мне колькі іх такіх патрэбна? 1. І ўсё, і потым можна працаваць. Добра. Знайсці арганіку. Добра, пайшлі на паверхню. Органика. Вось она, блакітненькая такая халера. Першая знайсці арганіку. Добра, но я нешта не бачыў яе пакуль. Вось там нешта падаецца падобнае. Бачыце, там дымок такі. Так, дзень, я просто некалькі гадзін у дзень просто не пераматаеш. Прыйшлося кашу гатаваць. Ну, в прынцыпе, справядліва. Ну, ёсць як бы абыход і добра. Конечно, было б прыемна просто мець кнопку для гэтага і ўсё, не замарочвацца. Так, там вода. Могу там залезть літаральна. Нешта мне падказвае, што не. Нешта мне падказвае, што каб туды залезці, мне патрэбна абысці спецыяльна, каб пабачыць рапідіум. Я выбачаюся, што спойлер, але мы ў дэмцы гэта бачылі. Бачыце, нешта на зямлі не ў парадку. Бачыце, яшчэ больш не ў парадку. Бачыце, яшчэ зусім не ў парадку. What the hell? Could this be Rapidium? I feel strange. I have to get closer. Make sure. Так, здобуваємо трохи I рапідіума. need to collect a sample. Так, мы здабылі ўвесь рапідіум, які мы знайшлі. Пригожа. Unbelievable. So the useless quantum nav system isn't that useless after all. Так, это ж я грибочки не заберу. Where it was sending us. Могу. Except I survived. Так, дзесьці яно было вось гэта. Так, чакайце, грибочки. А вы не слышали про грибочки? Реально сезон, выросли. Дождевики. Smoke. I should look for organics here. Так, органіка. Добре, ставим халеру нейкую. Памятаю. Цікавая сістэма вось гэта типу скана пад зямлёю. Падабаецца. Неяк дзіўны экран выглядае, які экран? Як быццам моцна бітае відэа. Ну, гэта вы пра рапідіум, альбо у мяне стрым тыпу разваліваецца? Мне трэба клапаціцца зараз, альбо не? Так. Зараз нормально? Ну, не ведаю. Гэта можа быць. Тыпу, у мяне Wi-Fi, не ведаю, нешта зрабіў. Такое тэоретычна магчыма, але, ну, не павінна. Так, ставим. Ага. Чырвоненькая гэтая штука. Нам трэба гэта самае. Давайте вось так яшчэ зробім. Так, вось тут запасы ёсць. Вось мы забираем частку. Уже расставили. Я ўсё вярнуў такім чынам. Гэта прасканаваная, тыпу. Добра. Мне іх усяго не вельмі шмат. Так што мы абмежаваны ў тым, што мы робім. Вось. Калі відэо развалілася, то выбачаюся. Давайте пакуль усё роўна я тут, я пагляджу, у мяне ёсць нейкая. Дропнутых фреймаў не было.
Зразумеў. Мне зараз паказваюць, як гэта выглядала. Вельмі дзіўна, вельмі дзіўна. Так, а чырвоненькая мне гэта... О! Это типу я... А, вось знайшоў кропку, і вось толькі зараз я магу здабываць. І мне тады... А, мне ўсю тэрыторыю гэтую показала. Ужо няма неабходнасці шукаць. Я так разумею. Так, будаўніцтва. Рэжым будаўніцтва. Аутпост. Давай, будуйся. Цудоўна. Ага, і вось гэта звязаць з тым самым, з нашай базай. Добра, добра, зараз усё зробім. Пілон гэты. Я абмежаваны ў іх колькасці, я магу паставіць толькі 6, таму я пастаўлю вось так, каб ён адразу ўнізе падрастаў. Сувязі цягнуць так, мне падабаецца таксама. Мне вельмі падабаецца, як яно зроблена. Блін, радыяцыя набліжаецца. Так, нам трэба трошки спяшацца, у нас хвіліна толькі да наплыву рапідіума. Так, мне засталося ўсяго 3 пілона. І вось з гэтага боку, вось тут, яно тады нармальна. Усё, працягнуў. Радыяцыя праз 30 секунд. У нас кончылася энергія, і мы стаміліся. Так і павінна быць нейкі эфект у гульні? Не, гэта так не павінна быць. Не, тое, што вы бачылі, ну, мне уже паглядзеў, як гэта выглядала, гэта ненармальна. Зусім ненармальна, карацей. Гэта просто... Я нават не ведаю. Ну, тыпу, я не магу вам патлумачыць нават адкуль гэта. У гульні ёсць дакладна праблема. Яно не захапіла кат-сцэну, і вось зараз яно вось гэта зрабіла. Чаму так, не магу вам патлумачыць, але праблема з захопам ужо, ну, бачна, што ёсць, пры гэтым не самая звычайная. Анамаліі, будзем сочым, карацей, калі мы зразумеем нейкі паттерн, ад чаго гэта адбываецца, то будзем ужо вырашаць. Нам тэлефануюць, дарэчы. Камунікацыйная, улева. Anyone copy? Вельмі прыемна размаўляць з вами. I went out to find resources, and I found a cave full of something. I think it might be Rapidium. You hear me? I think I found Rapidium. Так, я упэўнены, што гэта яно. What? I'm sure. Yeah, I mean, what else could it be? Test it. Test the Rapidium? How would I do that? Як яго пратэставаць? Угу. A blueprint? The womb. You want me to build a womb? Добра. This is fucked up, but what the hell? At least I got your attention. У мяне зараз, вибачаюся, як звичайно, гульня яшчэ толькі пачалася, у мяне ўжо зараз супер-пупер тэорыі. Што калі нас высадзілі на гэтую планету пасля таго, як наша... То бок каманда гэтай... Ну, гэтая каманда, якая там была, якую мы знайшлі, яна памёрла ўжо даўно, так? То бок яна памёрла. Мы, насамрэч, другая хваля. То бок мы не частка той каманды, мы свая асабістая каманда, і мы, па сутнасці, ўжо раздрукаваная копія. Ну ладно, гэта тэорыя. Ладно, я тут уже пачынаецца у мяне. Яшчэ нічога не пачалося, я ўжо пачынаю. Так, не той бок. Трэба сваю базу яшчэ вывучыць. Будаўніцтва. The Womb. Так, колькі ён там?
Де ти? Де Вумп? Яна вялікая. Ну, там прапанова даволі неблагая, до речі. Ну, ось так, у принципі, і нормально. Okay, so I have built. Ну, добре ж теорія. Теорія добра, так. Now, what could possibly come out of it? Просто ведаєш, типу, теорії, я на часу і люблю робити, я люблю робити теорії, я їм просто, звичайно, ні з ким не ділюся. Ось на стримах я ділюся, а так, звичайно, ні. Тому що, ведаєте, воно ламає кайф некоторим, ну, людям. Тому що, ну, чоловік бере і просто предказує, що буде далі. Але мені подобається концепт гэтага, того, що ти спробуєш, якби, здогадатися, що буде. При гэтым у мене є повне розуміння, що я не ведаю, у мене недостатково інформації. Ну, часто... Ну, гэта было бы добрае тлумачэнне. Ну, маўчы, так, не трэба спойлераў. Ось. Таму што якраз такі разважаць аб тым, што будзе і што можа быць, мне падабаецца сам працэс. А адказы я ў любым выпадку атрымаю. Ну, гульня мне іх і так дасць. Просто пакуль я гэтага чакаю, мне ж да гэтага яшчэ дабрацца патрэбна, пакуль я гэтага чакаю, чаму б мне не пафантазіраваць, што могло бы яшчэ быць варыянтаў якіх падзей. Here goes. In a sample. Rupidium. I'm starting to worry this wasn't such a good idea. Бе. Oh. Of course. У вас нема А, ні, катсцена у вас пайшла нормально, усё в порядку. Я подумал, вам овечку не покажу. Oh. Now you need a name. I think I'm gonna call you Molly. Так. Моллі, як справа? Можна погладити тебе? Я погладжу овечку. Усё. Hello, Molly. You don't bite, do you? Знову телефонують. Задяублі вже. У мене, може, це саме, на вакації я приїхав. Okay, I built the womb and tested the rupidium. The DNA sample provided was a little surprising, but it worked, I think. I cloned a sheep. Ну, тут Hello? чудовно у нас розмови. Can you hear me? I have a sheep on board. You're responsible for 2 lives now. Угу, чудовно. Ви зараз мені допомагати будете? Now that I'm a real hero, I could use some real assistance. I know that. But I'm just a builder. I'm not trained to move the goddamn base all by myself. Дякую велике. Так. Ну, що у нас тоді? В будь-якому випадку відпочивати, тому що вже поздно ми засиділися на от. Ідемо, біжимо відпочивати. А там далі вже будемо вирішати. О, ось. Про 7 днів буде соненько. Это вельми дрэнно. Так. Что мы еще можем зробить тут? Радиаційний бар'єр. Нам сказано органику собрать, так? Нам же потрібно ось майнінг аутпост. А я можу поглядіти, кольки у мене їх зараз? Ні, що я не бачу, кольки у мене їх зараз. Ну, давайте ось так. Мені по ідеї пілонів ще потрібно наробити. Так, гэта ёсць. І на гэта у нас уже не хапае. Давайте на улицу. Будем шукать, где там органичная яшчэ штука ёсць.
Ось тут проходи є, тут проходи є. Крута мапа, до речі. Мені подобається. А типу, я можу сказати в Google, де я ожидаю? Travel. Ладно, на базі. Так. Пробіжимося трохи навокол. Ну а тут не повинно ж бути нічого, тут вода тільки і все. Океан м'ясовий, який вельми дивний, невідомо з чого зроблений. А, він показує ось узбережжя сюди глядіть. Ну, давайте узбережжя пробіжимося. Трошки металла. Давайте. А, його просто собрати можна було. Чудовно. Менше часу згубимо. That looks like our ship's cargo drop. Зверху буде? А, ось гэта. It's filled with the crew's personal items, including Речі нашої команди. Угу. Гумова кашечка. Чудовно. Yeah. This is one of the things they told me to take on the mission. Окей. Things that will make you feel comfortable far away from home. Objects that trigger good memories. Що ми без касочки будемо робити, правильно? Bullshit. Так, пусть это пройом. Есть вероятность, что той эффект, як зламаўся стрым, гэта эффект рапідіума. Ну, типу, реально спецэффект рапідіума так і зроблены, што ён дрэнна адлюстроўваецца на захопе. Мапу глядзеў? Так, вядома, я ж арыентуюся супер-пупер. Глядзіце. Я ўсё ў правільным кірунку іду. Так, собираем. Эту холеру мы... Ці будем збирать ці не? Пакуль не, давайте даследовать. Трэба агледзець тэрыторыю. Зноў паламалася. Да ё-маю, а што такое гульня? Якога хера? Блин. Ну, чат, карацей, захоп, я вяртаю гэты самы, захоп поўнага экрана. Мяне здзеў блош, нешта, блин, у мяне апошнім часам, я бясконца карыстаюся гэтым захопам поўнага экрана. Мне гэта вельмі раздражняе, шчыра. Давайте, так, ну нормально. Мне не падабаецца. Просто захоп поўнага экрана працуе, толькі гэта самая крайняя штука. Ну, тыпу, самая крайняя. Вось. Просто што за херня з гульнямі? Я яшчэ пагуглю, што з Альтерсам не так, і чаму ён так захоп робіць. У дэмцы, мне падаецца, ж такога гаўна не было, правильно? Можа, нешта з графікай яшчэ можна наладу нейкую тут. Ёсць для стрімінга налады розныя. Twitch Auto Connect, бла-бла-бла. Гэта ў Communication Room, не. Можа, ў графіцы нешта накруцілі яны. Motion Blur. Ну, не ведаю. Халера яго ведаю. Патыка, чому... Зараз уже праблемы не будзе. Ну, типу, зараз я уже захоп усяго экрана зрабіў. А захоп усяго экрана, гэта захоп усяго экрана. Тут як бы ні халер не зробіш. Вось глядзіце, як яна выглядае пры захопе вось у бегучы момант. У вас ёсць інтэрфейс, больш не халеры. Переключаюся на мапу, переключаюся з мапы. Гэта я калі што бегаю. Ну, каб вы разумелі, так? Я там переключыўся на мапу, з мапаю. Меншую. Я уже пробег нормально, так. Що з захопом? Бесить? У дэмкі гэта ж кусок быў нормальны. Ну вось альбо абнавілі ОБС, і ОБС зламаўся, альбо я абнавіў драйвера, і драйвера зламалі штосьці, альбо гульня зламалася. Ну, по тыпу, цэлых шмат рэчаў, шмат фактараў, на якія я не той, каб зусім уплываю. Так, зноў мы каля рапідіума.
Так, а пачакайце-ка. Але дзе мне гэтую самую арганічную матэрыю гэтую здабываць-то? Ну, вось гэты кавалак я, напрыклад, ужо атрымаў, так? А дзе мне яшчэ 180? А, тыпу я ж павінен працаваць, я узгадаў. Узгадаў. Гэта я пераблытаў. Так, арганіка, гэта электрычнасць у парадку. Тут у нас што? Fast travel, можна ім займацца. Добра, працаваць, карацей, для здабычы. Усё. І типу я могу скончваць, так? Я здабуду яшчэ апошні кавалак і ўсё, ось 200 у нас будзе. Вроде нормально было, дык вось таму і раздражняет, блин, у людзей нормально. У мяне адваліўся, ну, дзесьці ў чацвер, у мяне поўнасцю адваліўся нахрен у захоп чаго заўгодна. Просто ён адваліўся. Я сядзеў увесь вечар, калупаўся з гэтым самым, з тэхпатрымкай ОБС, і мы неяк адрамантавалі, але мы як ніхто не зразумеў. Ні я, ні яны. Вось. Такая вось ахраненная тэма. Так, ладно, нам кухня патрэбна. Ну, буду сёння яшчэ сядзець, карацей, калупацца, што так не так за Альтарс. Яшчэ весёлая задача на вечар. Так, пабудаваць кухню. Ось сюды. Альбо хацелася б зверху пабудаваць. Давайте вось так пабудуем. Ага, да сховішча мне патрэбна. Давайте, а я могу ліфт пабудаваць, так? Правильно? Это коридор, ліфт, вось, ліфт няхай ідзе наверх. Альбо увогуле ператасаваць неяк зусім па-іншаму, каб больш аптымальна было. Ну ладно, пакуль нормально. Праблема на потым. Гэта можа быць яшчэ эфект нейкі гэтага самага гульні. То бок, ну, шмат чаго, ведаеце, абсалютна абсурдныя вось фактары. Давайте вертыкальную синхронізацыю я паспрабую выключыць. Яна час часу можа быць праблемай. Ні одного коридора не пабудавала, я ўвогуле не разумею, навошта яны. Вітаю, войну. Так, кухня. Трэба зноў чаргу назначыць, правильно? А колькі мне патрэбна падрыхтаваць? 6. Ой, будзе 6. Але мы тыпу зараз ужо... ну вось мы зараз стаміліся, і калі мы там затрымаемся яшчэ, то увогуле будзем губляць больш часу на сон, так? Давайте трохі пакатуем. Альбо радыяцыя гэта... Давайте спаць. Не, нахрен гэта ўсё, спаць. Я пакуль яшчэ не разабраўся, як гэта працуе, спаць пайду. Працягваем гатаваць. Цудоўна, ёсць. Усё, нам сказано, што можна запускаць рухавікі. Так, камандны цэнтр, ты камандны цэнтр. Запускаем рухавікі. Тэст рухавікоў. Упс. Ну гэта мы ўдам тут. Мы ведаем, рухавікі не вельмі працуюць. Так, машина масеки. Ось тут. Давай, працуй. Давай. Яшчэ раз тест. Ну.
Але дастаткова разоў падрыгаць, усё будзе ў парадку, правильно? Опс, нешта давалілася. You have got to be kidding me. Just my luck to be stuck in a junkyard. Hey, you still there? I really need your help. I can't get out of here. I did everything according to the manual, but there's a malfunction I can't fix. I just don't know how. Rapidium can save you. I need to check data consistency and QC modules. Як він може мені врятувати? You can save me? How exactly? Дякую, Лікі. Only the captain has access codes to the quantum computer. Access granted. Дякую, Лікі, вельми хутенько отрималося. Man, that was easy. Одразу дали доступ до квантового комп'ютера. Так, ось він тут. Доступ до квантового комп'ютера. What is this? Mine records. What's going on? Wait. I recognize this. It's my life. Зараз патлумачу для тих, хто не ведае і што, мы ўжо на дэмцы трошки паспрабавалі. Глядзіце, скажем так, весёлая частка гульні даволі. Мы, падаецца, у папярэдняй на дэмцы я не вельмі затрымліваюсь, таму што я ждаў дэмку памацаць як мага хутчэй і пры гэтым не спадзярыць сабе ўсё, таму што чытаць тут даволі шмат. У нас ёсць зараз увесь ланцужок падзей нашага персонажа, ўсё яго жыццё, літаральна ўсё яго жыццё. Мы будзем ствараць клона, так, які, па сутнасці, ён як бы не клон, а просто, ну, чалавек з альтэрнатыўнай памяццю, рэальнасць, з альтэрнатыўнай рэальнасці. Карацей, версія нас, якая таксама магла апынуцца на гэтай планеце, пры гэтым мы як бы пакрыху можам змяняць як бы цыкл, ну, нейкія адгалініванні зрабіць у жыцці, рашэнні нейкія ключавыя, такім чынам стварыўшы іншую версію сябе, якая нам зараз патрэбна. Нам зараз патрэбны хтосьці, хто можа адрамантаваць рухавік. Так. Вось, напрыклад, далёкія ўспаміны. Успаміны з дзяцінства вельмі заблытаныя і туманныя. Рудакопны горад, в якім я вырас, радкі вельмі падобных блокаў апартаментаў, ну, панелі, карацей. Мясцовая крама, у якой маці працавала, і пляцоўка, дзе я праводзіў, гульнявая пляцоўка, на якой праводзіў большую частку свайго вольнага часу. Сям'я, як і шмат... Які цікавыя эфекты. Блін, кайфы. Сям'я такая ж самая, як і ў шмат каго. Мой тата прыходзіў позна з працы ў рудніку, звычайна п'яны, заўсёды раззлаваны. Моя маці... ну твоя маці, ну, типу, на ты да нас гульня. Твоя маці спрабуе зрабіць усё, што, каб утрымаць сям'ю разам. Твоё пастаяннае жаданне збегчы, выбрацца з гэтага месца, ніколі не вяртацца. Так. Давайте полностью пройдем яго, ну, жыццё, давайте ўсе ўспаміны. Мы ў папярэдні раз я такі... Гэта не абавязкова, дарэчы, рабіць, зусім не абавязкова. Але я гэта зараблю, таму што тады я, ну, паспяшаўся. Вось, зараз я жадаю ўжо пакрыху. Мы даведаемся жыццё Яна, які тут апынуўся, і нічога не прапусцім. Яшчэ адзін дрэнны дзень у школе. Мы ідзем ты ідзеш па доўгаму шляху дадому. Што... З-за чаго гэтая драка? Дзяўчына крычыць, клікае на дапамогу. Яна
глядзіць прямо на цябе. Табе патрэбна неяк перашкодзіць, але твой страх... Не, лепей не ўмешвацца ў гэта. Трэба збегчы дадому. Угу. У адзін дзень, калі-небудзь ты адсюль выберешся, табе патрэбна. Неабходнасць збегчы. Так складана вучыцца, падрыхтоўвацца да экзаменаў, калі твой тата крычыць за дзвяры. У маці не хапае ўжо сілу змагацца з гэтым. Штосьці з ёй не так, яна слабей, больш пасіўная. Ты ведаеш, што ты павінен рабіць усё магчымае, каб дапамагчы ёй, але знаходзіцца дома ўжо проста немагчыма. Ты ўжо лічыш дні да таго, як трапіш, ну, па тыпу, як гэта, скончыш школу. Спадзяешся, што экзамены пройдуць добра. На скрыжаванні. Ты адчыняеш ліст, ты глядзіш на ліст, і рукі ў цябе трымцяць. Гэта добры колледж. І ён блізка дадому. Ты можаш наведваць маці даволі рэгулярна і атрымаць добрую адукацыю. Ты разрываеш паперу і бачыш результаты. Недастаткова добра. Адзінае месца, якое жадае цябе прыняць, у сотнях міль адсюль. Табе прыйдзецца пакінуць сваю маці, адну з ім. Так, пабег. Ты абяцаў сабе, што ты выберешся адсюль. Табе патрэбна стрымаць гэтае абяцанне. Ты не можаш губіць сваё жыццё. Гэта не тое, чаго б яна жадала. І ты ўсё яшчэ жадаеш яе наведваць. Можа, больш рэдка, але ты можаш, а ты будзеш наведваць яе. Твоё месца далёка ад дому. Прайшлі месяцы з таго моманту, калі ты быў апошні раз дома, але ты не можаш прапусціць гэту самую святкаванне канца экзаменаў. Усе твае сябры будуць святкаваць. У іх кампанія ты адчуваеш сябе лепей, быццам бы ты знайшоў сваё месца. Няўжо ты жадаеш патраціць цэлы дзень на цягніку? Толькі каб пабачыць маці на некалькі гадзін перад тым, як яна рана пойдзе ў ложак. І ты застанешся з бясконца з п'яным татам сам на сам. Так, праца за мяжой. Ты глядзіш на ліст. Вельмі прывабна працаваць за мяжой некалькі месяцаў, каб ты мог зарабіць, каб патрымаць сябе на цэлы семестр. Ты можаш пакінуць гэтую часовую працу і сканцэнтравацца на навучанні. Вучыць вельмі добра. І ты можаш больш даслаць грошай сваёй маці. Ёй патрэбна, гэта неабходна для яе, ну, падку лекаў, трытмент. Я так разумею, ну, яна хворая, ёй патрэбна нейкая уход. Занадта позна, каб развітацца. Ты прапусціў гэта момант, калі яна ўпала. Скорая забрала яе ў шпіталь, і ўсё адбылося вельмі хутка. Ты прапусціў магчымасць паразмаўляць з ёй, калі яна ўсё яшчэ была ў гэтым самым conscious. Ну, у сваім розуме, карацей. Ты вярнуўся дамой зараз, але якая розніца? Ты праябаўся. Занадта позна, каб развітацца. Так. Працягнуць для яе. Ты падвёў яе? У свядомасці, так, ну, у прытомнасці, хутчэй. Тут consciousness гэта як свядомасць, але прытомнасць. Ну, вось так Пурбай правильно паказвае. Гэта хутчэй прытомнасць. Ты падвёў яе, але што бы ты яшчэ мог зрабіць? Застацца ў гэтым жудасным месцы, у гэтым сумным, хутчэй, дэпрэсіўным месцы, каб стаць болей пустым і мёртвым унутры, быць як тата. Так, адчуванне... Як гэта? Guilt. Я забываюся. Ну ладно. Так. Што калі ты проста збег ад чаго гэтага? Пакінуў бы колледж, пачаў бы ўсё па новай, забыўся. Але ці не будзе, ты не проста здашся яшчэ раз. Не, маці жадала бы, каб ты працягваў са сваім навучаннем, атрымаў добрую працу і працягнуў для яе. Усё па-іншаму з ёй. Твоё сэрца грукае і так.
толькі аб думках аб гэтым вечарам. Ты ніколі не думаў, што хтосьці як Лена пажадае пабавіць час з табою. Трохі запаволься. Гэта толькі праект. Магчыма, табе патрэбна трэба было прынесці штосьці лепей, чым проста піва. Ты мог бы набыць віна, але гэта было бы больш так быццам бы ты заляцаешся да яе, правильно? Вы проста збіраецесь для праекта. Але яна так адрозніваецца ад любых людзей, якіх ты увогуле, ну, з якімі ты меў стасункі. І ты ёй падабаешся. Ты больш... Так, так, і ты дакладна можаш пабачыць, што ты ёй падабаешся. Ці я дастаткова добры? Ну і ўсё, мы разам з'ехаліся, але ці твоє танне просто апартаменты дастатковыя добрыя для яе бацькі будуць ненавідзець гэта. Ты ведаеш, што гэта ім дакладна не спадабаецца, і яна таксама гэта ведае. Ці за гэтага яна больш з імі не размаўляе? Я не саромецца цябе, правильно? Што бы яна не думала аб табе, што бы яны аб табе не думалі, ты плануеш змяніць іх меркаванне, добра працаваць і даць Лене добрае жыццё, якое яна заслугоўвае. Новыя магчымасці. Цяжкая праца ўсё ж такі аплаціла сябе. Ты можаш ганарыцца сабой. Дыплом з гонарам і прапановай прафесарыята. Гэта вельмі прывабна. Але заробак... Як доўга ты будзеш быць жабраком для Лены? Трэба падумаць аб гэтым яшчэ. А зараз час святкаваць. Я на украінскай лакалізацыі гуляла, бо прасцей было бы перакладаць. На украінскай я не буду перакладаць тады. Калі з ангельскай я яшчэ прызвычаюся чытаць і перакладаць, я не напружваюся зараз шчыра. Я забываюся словы, але я хаця бы не напружваюся. Я з украінскай перастану перакладаць, я дам вам чытаць. Вось такая штука. Я буду на ангельскай працягваць. І зноў жа, на украінскай я некаторых словаў просто не ведаю. Ну, просто не ведаю. Калі на ангельскай іх просто не памятаю, як перакласці, таму што няма неабходнасці мне за доўгі час няма неабходнасці стала перакладаць як бы з ангельскай, то бок я просто чытаю на ангельскай і ўсё. І некаторыя словы я сустрэў на ангельскай, і тлумачэнне на гэтыя словы глядзеў на ангельскай. Я ніколі не задумваўся, якое у яго будзе адпаведнае слово, таму ёсць такая штука, што я магу просто не ведаць, як яго перакласці. Я ведаю слова, не ведаю, як яго перакласці. Не трэба нас прымушаць чытаць. Так, альбо, калі я буду чытаць, мне будзе прасцей з украінскай чытаць проста ўслых. Я буду сядзець і чытаць вам украінскую ўслых, але, тады гэта украінскі стрым атрымліваецца. Это было, так, лепей проспект. Карацей, лепей проспект, такое слово яшчэ. Магчымасці, скажем так, лепей магчымасці, я так перакладу. Гэта была цяжкая размова, але ў цябе добра атрымалася. Прафесар зразумеў твою матывацыю. Працаваць на прыватную кампанію дае табе больш лепей магчымасці. І ты зможаш нарэшце пераехаць з гэтай камуналкі, скажем так. Адправіцца з Ленай у сапраўдныя вакансіі. Так, гэта было бы добра. Перспектывы, так. Ад з 9 до 5. Зноў у метро. Я не вижу гэты натоўп. Дзень за днём. Можа быць, у мяне атрымалася ўзяць больш позні цягнік і застацца пазней на працы? Не. Той босс бы ніколі на гэта не пагадзіўся. А пунктуальнасць, усё, што важна для яго. Не важна, што ты робіш. Час ад часу ты адчуваеш, што каб ты проста выконваў. У цябе час часу ёсць адчуванне, што для яго важна толькі, каб ты прабіваў сваю панч-карту, гэта тыпу картку сваю, што ты прыйшоў і выйшаў з працы. І для чаго? Перагортаць паперкі, прыкідвацца, што рэчы зроблены. Хтосьці штурхае цябе, калі ты спрабуеш заняць месца. Мужик, панядзелкі гэта проста жудасна. Дом Мары. Гэта у нас атрымліваецца 27 год, 28 год.
Дом Мары, мы, дарэчы, уже даволі блізка да канца яго, там да 34-35. Мне падаецца, дарэчы, мы дачыталі ўсё ж такі, я зараз чытаю такі пакрыху. Мне падаецца, у дэмку мы ўсё ж такі прачыталі гэта ўсё. Так. Вы падпісваеце паперы, гэта, ну, дом Мары, карціна, бывае дом Мары. Нарэшце, падпісванне папераў было прасцей, чым ты чакаў. Магчыма, дастаткова ўсё ж такі... Так, пачакайце, putting up with that idiot of a boss for 2 years to get to this place. Ну, магчыма, гэта было, варта было таго, каб мірыцца з гэтым босам, ідыётам-босам 2 гады, каб выбрацца сюды. Дом Мары. У Лены так шмат ідэй, каб дэкарыраваць яго. Калі мы паспяшаемся, maybe, магчыма, у нас нават атрымаецца падрыхтаваць яго да раства. Табе бы вельмі хацелася пабачыць твары, выразы яе бацькоў, калі яны гэта пабачаць. Так, ты павінен пераканаць яе, каб яны прыехалі сюды. Крызіс настаў. Не, гэта не можа быць праўдай. Ну, не зараз. Ты глядзіш на экраны пустым поглядам. Ты чуў, што на біржы нешта абвалілася, ты чуў, што ўсе размаўляюць аб сусветным крызісе, але ты, каб цябе знялі з працы, як ты ўвогуле скажаш аб гэтым Лене? Якія твои планы ўвогуле на Раство? Так. Занятая ноч. Вельмі, як гэта? Працоўная ноч, карацей. Чырвонае святло. Ты заплюшваеш свае вочы і слухаеш, як носяцца машыны па горадзе. Клятае радыё. І адзінае, што яны зараз робяць, гэта пускаюць песні на Раство ў гэты час года. Табе не хацелася б, каб табе аб гэтым нагадвалі. Не тады, калі ты сядзіш за старном машыны, якую ты ўзяў у пракат. Зараз ужо амаль 6 гадзін. Ты абяцаў Лене, што ты вернешся да Ростова о 5. Але гэта вельмі занятая ноч. І людзі пакідаюць больш грошай на Роство. 31 год. Зноў вярнуліся на самы пачатак. Ты чуеш, як Лена размаўляе вельмі натхнённа. Яна вельмі жадае атрымаць гэтую прапанову. Пераехаць за мяжу, прадаць дом. Але за колькі? Ну, карацей, pay off the bank, гэта будзе ледзь хопіць, каб плаціць крэдыт і яшчэ і інтарэс, ну, адсоткі, карацей, тое, што выплачваецца. І што наконт цябе? Так складана знайсці складаную працу дома і тым больш яшчэ за мяжою. Пасля ўсіх гэтых намаганняў, каб завесці канцы з канцамі, быццам бы мы вяртаемся да самага пачатку. Халера, тебе хацелася б табе б хацелася проста, каб яна гэтага настолькі моцна не хацела. Так, трымаемся. Ты думаеш, ці яна сапраўды згодна з гэтым рашэннем застацца? Магчыма, ты павінен быў пагадзіцца? Але як ты мог? Гэта было бы вар'яцтвам, каб вар'яцкай ідэі ў гэтай сітуацыі. Табе патрэбна даказаць гэта для яе, што гэта быў толькі адзіны правільны выбар. Табе патрэбна сабрацца, даць ёй лепшае жыццё тут, магчыма, знайсці яшчэ адну працу. Усё разваліваецца на кавалкі. Яна цябе ўжо пачынае напружваць. Чаму яна проста не... Так. Чаму яна проста не скажа, што гэта ва ўсім гэтым павінны проста ты... Так. Чаму яна проста не скажа, што гэта ты павінен у тым, што ўсе гэтыя рахункі скопліваюцца? Быццам бы ты не працаваў дастаткова моцна. І чаму яна так злуецца ад усяго некалькіх напояў перад тым, як ты пойдзеш спаць? Табе патрэбна неяк расслабіцца пасля 12-гадзіннага доўгага дня на працы. Так, тапіць сваю боль. Ты глядзіш так, ты выпіваеш яшчэ одну бутэльку. Пярсцёнак, як это, шлюбны пярсцёнак, адзінае, што засталося ад яе ў цябе. Праца ў LA Corp, гэта якраз такі тая кампанія, якая нас паслала на гэтую планету. Свабода.
Нарэшце яна атрымае новую лепшую жизнь, новае лепшае жыццё без цябе. Адзінае, што ты мог рабіць, гэта стрымліваць яе. Паглядзі на сябе. Ты топіш свае гэтыя праблемы ў бары. Ты стаў тым, чым ты абяцаў не быць. У які момант ты ва ўсім гэтым праябаўся? Магчымасць ісці. Ты пераварочваешся ў сваім ложку. Ты не можаш спыніцца думаць аб том, як аб гэтым постэры Ally Corp. Дапамажыце нам змяніць сусвет. Карпорацыя, так, рудакопная місія ў космосе. У пошуках невядомай таямнічай субстанцыі, рапідіума. Это складана, але яны кажуць, што там не патрэбна ніякага прафесіянальнага досведу. І ты ведаеш, што табе патрэбныя змены. Ты ведаеш, што ты не спыняўся на хоць якой працы больш, чым на некалькі месяцаў. Нішто не задаволіць цябе больш, а ты захраз. Што калі гэта магчымасць ісці? Праект долі. Мне падаецца, моя версія, няўжо я так трапна трапіў? Ну, бо, тыпу, я трапіў проста з першай са сваёй тэорыі. Праект долі, так? Я вось нешта не заўважаў папярэдні раз. Сутнасць у тым, што не яны адпраўляюцца, а іх клоны раздрукоўваюцца на планеце. Гэта ж можна тады нікога не адпраўляць у космосе, у выніку падарожніка ў космосе як бы няма. Вам не патрэбны крыостазіс. Вы просто бярэце і раздрукоўваеце клонаў літаральна на месцы, дасылаеце туды рапідіум, і вось проста ў палёце на караблі раздрукоўваеце, іх панеслася. Так. І вось мы заходзім на карабель. І вось так мы апынуліся тут. How did they get it and what for? Okay. I checked the quantum computer. Якога хера? Записи розуму. What the fuck? Mind records? What the hell are you doing with that data? It's got everything. My whole life exposed. No. No, I want answers. Толькі вось рапіды мы толькі што знайшлі. Ну, мы ж не ведаем, што б адбывалася дагэтуль. Па-першае, карабель можа быць, ён ужо высаджваўся на некаторых планетах і ўжо здабываў рапідіум. Па-другое, калі яны кажуць пра рэдкую субстанцыю рапідіум, то, можа быць, яны ўжо маюць хоць невялічкую яго колькасць. Ну, тыпу, ты прылетаеш на одну планету, здабываеш там рапідіум і такія, вау, ёсць рапідіум. Ну, ладно, гэта адказы яшчэ будуць, я ўпэўнены, так што паглядзім. Я ўсё роўна тэорыі мае мне накапваюць. Адгалінванне зараз нам прапануюць якраз такі, мы ўжо гэта бачылі. Ну і ў прынцыпе. Ты? You what? Is that your whole answer? Просто мы ўжо ведаем, як бы, як гульцы, таму што гэта на постэрах, гэта ў трэйлерах, таму я не лічу, што гэта сюрпрыз і там супер-пупер сакрэтка нейкая. Але мы будзем ствараць сваіх клонаў. Якраз такі сэнс у тым, што клонаў мы ствараем, проста адгалінваючы сваё мінулае. Alter? Alter what? My life? Okay. You mean as in... Okay, wait a minute. You're not suggesting I use Rapidium to create a... someone and to alter their mind. That's not what you're saying, right? Нам бы сувязь полепей. All right. How about my other options? You jerk. I don't have other options, do I?
Прапаную записывать тэорыі, потым не спрацаваўшы прададзім нейкі ідэй для новых гульняў. Записывайте. Нататнічак. Заводьте нататнічак. Я чалавек лянотны, я записывать не люблю за сабою. Так. Квантавыя камп'ютары. Давай, пачынаем працэдуру адгалінівання. What is it doing? I remember that alternate life pattern. So this is what the branching is about? Магчымасць адгалінівання, тэхнік. Плюс 50 эфектыўнасці, калі даглядае за базай. Свісці альбо застанцыя. І вось, я ўзгадаў, галоўную ланцужок, мне падаецца, мы прачыталі тады, а вось адгалініванне мы не уважліва чыталі. Давайте адгалініванне уважліва будем гэта разглядзець. Ствараем тэхніка. І замест таго, каб з'ехаць, мы застаемся. Ты зачыняеш дзверы свайго пакою і ўключаеш музыку паграмчэй. Табе так задзяўбалі гэтыя бясконцыя крыкі. Это за гэтага ты адмовіўся ад коледжу? Каб проста сустракацца толькі бачыць яго фрустрацыю і так і той, як ён співаецца? Ты сказаў сабе, ты ўпэўніў сябе, што ты паклапочешся аб маці. Але ён не ўробіць усё прасцей. Магчыма, ў наступны раз. Можа, ў наступны раз ты павінен проста зачыніць дзверы за ім, але што маці тады скажа? А ведь сабе там, карацей, эмбрыён адразу з вусамі. Як Ян. Ёсць. Кайфова катсцэна. Так, і вось зараз поўнасцю пройдземся яго ланцужок. Супрацьстаяць яму. Ну ўсё, ты гэта зрабіў. Не так уж і складана. Як аказалася, ён слабы. Жадае, каб ты запусціў яго, ну, пусціў яго ўнутр. Але табе патрэбна быць моцным, настойлівым. Так. Ты чытаў аб гэтым у інтэрнэце. Зачыніць свае вушы для яго глусівых абяцанняў, уявіць сабе глосную музыку ў сваёй галаве, думаць аб маці, яе бяспецы. Тут, і вось, гэта зроблена. Ён больш не будзе праблемай. Плюсы і мінусы. Ты смяешся, калі маці расказвае табе жарт, як яна пачула ад доктара... Як гэта? У пакоі у прыёмнай доктара. Яна прыгатавала яе пірогі. Чэл, халера, як жа я люблю іх. Так, як жа ты іх любіш? Так, і... Я выбачаюся нешта... Давайте вады возьму, а то нешта... Мне, блядь, духота, блин, зноў падымаецца нейкая. Зараз буду.
Возьму водички. Пироги, ну, пироги. Зараз будем. Пакуль не працягнулі, яшчэ адна штука. Гэта самая падрыхтоўка ідзе да стрым па катлетках. Ён ужо амаль гатовы. Я ўжо прагнаў нават такі па тыпу пад запіс сабе стрыма у гэтыя выходныя. У выніку, ну як бы я тэставаў проста ўсю тэхніку і ўсё, як яно працуе разам. У прынцыпе, у мяне гатова, але ёсць яшчэ адзін нюанс з гукам. Ну, карацей, ўсё, што ў мяне ў хаце ёсць, яно па гуку не вельмі падыходзіць. Ну, то бок мікрафоны, там, што ў мяне прылады, якія ёсць, у мяне нічога гэтага не падыходзіць. Якасць гука аніякая, проста літаральна аніякая. Там такая рацыя будзе. І гэтага не вельмі хочацца. Апошняе, ну, у выніку, як бы, я думаю, нават, што бы ні было, я буду хутчэй за ўсё праводзіць стрым па катлетках на наступным тыдні ў выходныя. І, ну, я яшчэ не ўпэўнены, што, ну, у суботу там альбо ў нядзелю, але вось прыкладна можна арыентавацца стрым па катлетках ужо вось-вось. Не гледзячы ні на што, я заказаў яшчэ петлічку сабе, ну, не петлічку, мікрафончык. Вось, каб можна было паспрабаваць з ім. Калі з ім будзе лепей, то будзе лепей. Калі не, то я буду з дрэнным мікрафонам ужо тады як ёсць. Ну, просто як ёсць тады. Вось, так што стрым па катлетках ужо вось-вось пару тыдняў, і мы патусім, пасмажам катлеткі. І, у прынцыпе, вось усё. Уся моя гісторыя. Вось, я нарэшце гэта падрыхтаваў. Польскі касманаўт нават у космос узяў пірогі. Пакуль рана яшчэ, ён жа, яго ж пірогаў няма. Так. І адпачыўшы, усміхаючыся твар, калі яна проста можа быць сабой без гэтага монстра, пачвары гэтай, якая дастае яе. Табе проста хацелася, каб ты мог зрабіць штосьці, ну, працаваць на больш, чым проста часовай працы, каб атрымаць вас дваіх. Лекі, якія яна прынесла сёння дамоў, будуць табе каштаваць шмат. Не па яго кроках. Ты усміхаешся, калі ты выходзіш з рудніка. Тата стаяў за прапановай гэтай працы. Ты ўпэўнены ў гэтым. Спрабуе ачысціць сваё, ну, зараз свядомасць, дарэчы. Ачысціць сваю свядомасць, як гэта, расплаціцца за свае грэхі. Стабільная праца вельмі прывабная, але ты быў вельмі настойлівым. Зноў, нічога ты не будзеш павінны яму. Ты робіш усё па-свойму. Ты заўсёды так робіш. Развітванне. Ты стрымліваеш свае слёзы, калі ты глядзеш на яе на ложку ў шпіталі. Ты ведаў, што гэта надыдзе. Яе здароўе распадалася хутчэй, чым усё хутчэй апошнія месяцы. Ты проста не жадаў аб гэтым думаць. Табе не падабалася гэтая няздольнасць што-небудзь змяніць. Халера, збярыся, Ян. Табе патрэбна быць моцным для яе. Паабяцай, што ты зробіш штосьці, даб'ешся чагосьці. Зробіш так, каб яна смяялася да самага апошняга. Усміхалася да апошняга. Шыльду прыбраць? Выбачаюся, так. Я забываюся гэта рабіць амаль кожны раз. Рамонт рэчаў. Твой твар святлее, калі рухавік пачынае працаваць. Нарэшце, рамантаваць рэчы заўсёды давала табе адчуванне, ну, гэта было заўсёды прыемна. Быццам бы ты сапраўды можаш змяняць рэчы, рабіць іх лепей.
Адчуванне, што хадзіць у гэтую часовую школу не проста быў развітваючы падарунак ад маці, але найлепшы, які ты мог бы зрабіць для сябе. Незнаёмае адчуванне. Прыемна адчуваць сябе спецыялістам у чымсьці. Твой кіраўнік кажа, што кліенты запытваюць цябе асабіста, і ён можа бачыць, ён бачыць цябе, што ты яго заменіш раней ці пазней, калі ён сыдзе. І гэта новае адчуванне, мець давер, мець павагу ад іншага чалавека, ад мужчыны, ад іншага мужчыны, ад ментара. Ён першы чалавек, якому ты распавёў пра тое, як памерла маці. Чаму твой тата не мог быць такім? Шэрыя справы. Ты спрабаваў не падслухоўваць, але гэта ўжо трэці раз гэты месяц, калі гэтыя падазроныя чэлы ўжо тут. Размаўляюць з тваім кіраўніком за зачыненымі дзвярыма. Ён кажа, што нічога важнага, але ты можаш бачыць, як ён не можа сфокусавацца, не глядзіць на табе ў вочы, знікае на гадзіны, пакідае цябе кіраваць бізнесам. Ці гэта добра? Альбо табе патрэбна, ці ўсё ў парадку, альбо табе патрэбна пачаць клапаціцца. Згублены давер. Фальшывыя батарэі. Падробкі, запчасткі падробкі. І гэта было ўсё аб гэтым. Быццам бы твой кіраўнік быў так. У той момант, калі твайго кіраўніка забрала паліцыя, ты адчуваеш сябе як ідыёт, давяраючы яму. Думаць, што ты можаш адкрыцца яму, пакуль ён увесь гэты час хлусіў табе ў твар, перакідваўся тваім сябрам. Якім жа дурнем ты быў? Лічы гэта сабе за... Lesson. Раптоўна, вы ведаеце? Раптоўна падаю на словах, якія падаюцца зусім простыя. Урок, вось, так, урок. Лічы гэта урокам, Ян. Адзін чалавек, на якога ты можаш разлічваць, гэта ты. У парадку сам нас... Як это? Fine on your own. У парадку... Як это? Самастойны, карацей. Вось. Просто самастойны. Вядома, гэта было толькі пытанне часу, калі яны прыйдуць да цябе, зараз, калі твой кіраўнік у турме. Яго словы наконт замены яго зараз гучаць вельмі іранічна. Ты не жадаеш нічога мець з ім. Але што, калі ты згубіш сваю працу? Табе падабаецца гэтая майстэрня, але яны ўсё ж такі злачынцы. Не. Настойлівасць, памятаеш? Не бойся. Ты можаш усё зрабіць па-свойму. Сам даеш раду, ну, па-тыпу. Так? Так само варыянт. Заставацца моцным. Ты, як это, трымаеш аплату ў сваіх пальцах, і калі ты трымаеш аплату ў сваіх руках, ты думаеш аб маці. Яна была бы шчаслівая, што ты нарэшце пачаў зарабляць добрыя грошы. Працаваць у як это, International, міжнароднай фабрыцы на кантракце. Ты заставаўся моцным і рабіў штосьці сябе. Яна, магчыма, бы клапацілася, што ты ўсё яшчэ сам на сам, але гэта так, як табе падабаецца. Прывіды з мінулага, 26 гадоў. Наліваючы за тым, як это, бартендер. Менеджер бара, давай. Менеджер кафетэрыя, давайте так будзем. Назіраючы за менеджером кафетэрыя, якая налівае табе яшчэ адну, з краем вока ты заўважаеш фігуру, якая назірае за табою. Ты паварочваешся і бачыш, што гэта бармен. Не-не-не, як гэта, кіраўнік кафетэрыя, менеджер кафетэрыя. Спасылачкі на дыскедзім, для тых, хто не зразумеў. Так. Ты паварочваешся, ты бачыш кагосьці ў плашчы, ты усміхаешся, на некаторы час, на хвілінку ты падумаў, што гэта твой тата. Ты адпіваеш і прыслухоўваешся да размовы за сталамі. Добра не маць праблемы. Плыць па плыні. Твае сябры рассмяяліся. Твае жарты проста
працягваюць выходзіць з цябе. Это добрый вечар. Табе толькі што прыйшла зарплата, і ты набываеш яшчэ, ну, напоі. Ну добра, называць гэтых людзей сябрамі трошкі занадта, але таму што ты толькі іх сустрэў, але вам жа весела разам, правильно? Дзяўчына злева ад цябе, яна падае табе сігналы. Магчыма, сёння табе пашанцавала? 28. Я думал 28, тут скок такі, 27:30. Прызнакі праблемы. Гэты крызіс ударыў тады, калі бы ты сапраўды пачаў насалоджвацца жыццём. Уся твая галіна была закрыта. Табе ўвогуле Табе бы вельмі пашанцавала, калі б ты ўвогуле захаваў сваю працу, але гэтая рэклама проста цябе вельмі раздражняе. Рапідіум. Магічны хітрык, каб зрабіць усіх шчаслівымі. Хто ж можа быць настолькі дурным, каб пайсці на такія місіі? Зноў ён, 33 гады. Ты не можаш вырашыць. Паставіць бяспечна альбо рызыкнуць. Цікава, што гэта за чалавек, на якога я putting his money on? На якога ж ён паставіць? Пачакай, гэта халера, гэта ён, тата. Ён выглядае поўнасцю... Я не ведаю, like a tramp. З куфом, карацей, выглядае, давайте так. Вядома, ён наведвае букмекера рэгулярна. Няўдачнік. Галера. Я толькі спадзяваўся бы, каб ён мяне не пазнаў. Выбрацца адсюль хутчэй і ніколі не вяртацца. Ты не такі, як ён. Табе патрэбна сабрацца. І вось праект долі, і зноў тое ж самае. Але зараз ён ужо садзіцца сюды прафесіяналам. Ну і галінка трошкі менш, таму што менш дэталяў. То бок там вось кожны год літаральна некаторыя моманты некаторыя гады нават па некалькі ёсць, а тут амаль заўсёды скакала. Не, тут ёсць, напрыклад, 23. Всё один год. Овечка. Бэ. Never thought I'd be so glad to see a sheep. Мы счастливы? Мы счастливы. Ну что там у нас? Вітаю. Hey there. Wow. Hello. Can you hear me? What is this? Так, Where трошки. am I? Я раздражнёны, не учуваю себе в той тарелце. Что для их важно? Сконцентроваться. Давайте паспрабуем. Ну, добрая падказка, калі чытаеш пра жыццё альтараў, можна звяртаць увагу, што для іх важна, каб зразумець, як з імі лепш камунікаваць. Ён чалавек па тыпу Ян тэхнік. Вось. Мы зараз у небяспецы, сканцэнтруйся. There's been an emergency. The whole crew is dead. I know this is abrupt, but I'll need you to focus. Focus. Wait, why are you... What the fuck is going on here? My head. Oh, why do I feel so weird? Нічога дзіўнага. Ты толькі што з'явіўся. You're on some meds. What? What for? So you don't panic when you wake up. Why would I panic? I'll explain later. Right now, let's check your mental condition, okay? Do you think you can, introduce yourself? Sure. Can you?
Давай ти перший. You first. I insist. All right. Jan Dolsky, senior technician at Ally Corp Mining Operations. There. Did I pass? Так, головний інженер, чудовно. Amazing. It actually worked. What? What worked? And what the hell are you anyway? This may be hard to process, but my name is Jan Dolsky too. Of course it is. You're not bad for an imitation, but what the hell are you? Is this some kind of experiment? Я задоволений у будь-якому If it випадку. is, nobody warned me. Так, ці гэта експеримент нейкі. Блін. Не, гэта не эксперимент. It's not an experiment. This is for real. And I'm for real. So, what's going on? Well, I got stranded in this base, and, well, I needed someone to help me move it. Because it got broken. Then, okay, this is the crazy part. I learned that there's this functionality of the quantum computer on board to, well, create alternate versions of a person's life. What? Ти причмурюєш, мужик. Replicate a person. Ми літерально просто клоніруємо людей. Different experiences. Mind records. If there's anyone in a bad mental condition in this room, it's definitely not me. The QC's only functionality is to navigate these junkets. I mean, theoretically, it could do other stuff, but such bullshit? I know. It's absurd. I thought the same, but here you are, right? Right. If I understand you correctly, you're telling me you're a alternate version of me with a different mind? Так, ну ён... Мне падаецца, ён менш раздражнёны, чым у дэмцы. Ну, мне падаецца, атрымліваецца... Ну, давайте не будем конфликтовать с ним. Давайте так, ты можешь так... Можно и так сказать. Sort of, yeah. And, you said we were stranded. Yes. It's just us. Like I said, there's a malfunction in the machinery. If you don't help me fix it soon, we're both gonna die. So, wait. Let me get this straight. This is not an experiment, and you're a different version of me. Угу, ти все правильно зрозумів. This version of me woke me from cryosleep to help fix a malfunction because there's no one else on board. What if Так, there ти все was правильно a зрозумів. malfunction? Where would I be? Ён думае, што ён выйшаў са стазіса. Ён не думае, што ён быў раздрукаваны толькі што. Я б цябе не абуджаў. I won't lie to you. I created, I mean, Будзем пакуль казаць яму, што мы абудзілі, ён потым разбярэцца. Я памятаю, як ён выбухнуў папярэдні раз. wasn't easy for me either. At least you're upfront with me. You bastard. I can see now what the meds are for. I can't even lash out at you. Just this passiveness. What am I? Ён в любому випадку лічить на зараз козлиной. Ні, ну нормально This все. is a lot, and we'll sort it out. I promise. But В принципі, логічна реакція If we його. fix the machinery fast, we're gonna go in a very bad way, and you'll never get the chance to understand this properly. Experience your feelings without the meds. I don't like this kind of pressure. Well, that makes two of us. Fine. Show me the way. О, я памятаю, як ён, калі паглядзеў на машыну, як ён раззлаваўся. What a screw up. A 3-year-old would have figured it out. Okay. In any other case, I'd say don't touch anything here ever again. But unfortunately, this is a two-man job.
On my sign, pull that lever over there. Just don't yank it like an idiot. Pull it gently. Ready? 1, 2, 3. Now. Yes! It worked! You did it. We're gonna live. Let's get one thing straight. I did what you created me for. Now stay away from me. Окей. Не, ну все ще роздолане. Ну, у любом выпадку, як мінімум, база живая. У нас не все не разваливается. Так? Правильно? Новое поведомление. Подается. Так, органичные штуки, сканування. Попытка подороже. Так, база данных. Рапидиум. Ежа. Так. Упершыню знойдены... Что такое рапидиум? Упершыню знойдены выпадкова. Алай Короб тым самым караблём блізкага космосу 842 Гермес астэроід праходзіў міма зямлі. Рапідіум змяніў падыход, як мы думаем, аб паскораным росце. Яго энтузіасты назвалі гэта элементам падарожжам скрозь час, альбо элемент ратуючы элемент. Ён выпраменьвае унікальны тып радыяцыі COXI. Коксі, якую можна перадаваць як чыстую энергію напрямую у мітахондрыі арганічных клетак і змяняе матэрыю ў версіі іх будучых сябе на працягу гадзін замест гадоў. Чаму, навошта мы абшукваем самыя далёкія куты космоса, каб знайсці яго? Адказ падаецца вельмі відавочным. Некалькі даследаванняў пацверджваюць, што патэнцыял рапідіума амаль бясконцы, калі гаворка ідзе пра аб гэтым самым паляпшэнні жыцця раслінам нават у самых складаных кандыцыях, ну, па тыпу абставінах клімату. Калі у той жа момант, калі памяншае час і рэсурсы неабходныя, каб вырасці іх літаральна да нуля. Прамяненне амаль бясконцы. Знаходжанне і збіранне вялікай колькасці рапідіума дазволіць вяртанню агрыкультуры на зямлю і скончыць глобальную катастрофу голаду. Самага такого моманту, як Алай Корп зрабіла гэта вынаходніцтва, яно поўнасцю сканцэнтравалася на тым, каб прынесці гэты ратуючы элемент на зямлю і зрабіць, ну, максімальныя намаганні, каб так максімальныя інвестыцыі ў адначасова ў паскораны рост і дакопныя тэхналогіі ў космосе. Заўсёды на мяжы да імкнення да будучыні чалавецтва, ніколі не адступаць. Так, добра. Альтары, яшчэ інфармацыя па альтарах. Ежа. Вы з'едаеце одну ежу один раз у день. Их можно приготовить на кухне. И применение белоколы. Так. Мы можем запускать руховики. Нам ничто не перешкоджае, правильно? Покуль выконываем туториал, а там разберемся. Базовая масса 170, кошт воды 170. Пабудаваная структура 6. Добра. Поехали. Собрать усё. Каб не патрэбна, вельмі зручна, не патрэбна гэта ўсё зносіць па новай. І мне падаецца, туторыял літаральна скончваецца вось на гэтым. Не туторыял, як ён, дэмка, па-моему, скончылася на гэтым. Першае падарожжа. Бегучыя задачы. Вокладку альтараў адчыніць.
Можна праверыць фізічны і ментальны стан вашых альтараў. І апошнія падзеі. Ён выглядае трошкі разлаваным. Так, мануал. Ну, так, добра. Нейкіх траўм, мінімальны ўзровень радыяцыі, не галодны, сёння добра паеў. Разлаваўся на Яна, ён мяне вельмі... Ян разлаваўся на Яна, вельмі дзіўна. Так. Пункт першы ратуем сябе, пункт другі ратуем зямлю. Ну, мне падабаецца. Так, ну і ўсё. Фрустрацыя, паўстанне... Трохі, ну, такі, ён у напрузе. Вось то, што я магу... Я не вельмі разумею, як гэтая колавасць справа працуе яшчэ, таму што... Ну, некаторыя літаркі больш, некаторыя менш, гэта ўсё пакуль не зразумела, але... У нас жа мануал ёсць, правильно? Вокладка альтараў. Лог записывае даныя з апошніх 3 дзён. Ага, ну, то бок вельмі базовая такая інфармацыя. Паразмаўляць з ім. Так. А где наша мапа? Вось она, наша мапа. Где он там? Техник. Наверсе. Мы его варюем. Да вось... Так. Вітаю. Он сказал, ніколі не підходить до його. Ну ось літерально ми... Ну такий туторіал. Так. Зберися, нам потрібно адремонтувати. Блін, ось можна спробувати з ім, типу, по-м'якому просто, по типу, що, ну, ісці на його, те, що він робить. Або можна ось про його, праз його ось гэтую упевненість, типу, зберися. Ну, ён часто гэта паўтараў у гэтых самых, у сваіх, ну, у сваёй памяці, але гэта, зноў жа, гэта можа быць, наадварот, стресовая яго сітуацыя. Нам трэба камунікацыйна адремонтаваць. We need to fix the comms room so we can make it out of here faster. Are you deaf? I don't give a damn about your comms room. We're moving, aren't we? Now get out of my face, creep. Okay. Тебе те ж саме зробив. You're pissed off at me now, but deep down, we both know you do the same thing. Really? You said it yourself. Я все ще не розумію гэтай вось у сполохі справа пакуль. Like oil and water, if you ask me, and they don't mix well. Так. Карацей, вось гэтыя ўсполахі, якія справа з'яўляюцца, я не вельмі разумею, таму што я не разумею, я добра зрабіў, дрэнна зрабіў. Ну, пакуль кажам, як кажам. Maybe. But you won't last long without me, just as I couldn't make it without you in a situation. А, зелено добра, червоне дрэнна. Ага, окей. I'll tell you what's stupid. Listening to someone who created you because he needs a fucking tool. Why don't you get yourself a repair kit and fix your own shit? I'm done doing your dirty work. Окей, я не вельмі пагаджаецца працаваць. Модулі з часам выходзяць са строю, і яны могуць ламацца. Каб адрамантаваць камунікацыйны пакой, вам патрэбны набор ремонтніка. Нам патрэбна зрабіць такі ў воркшопе. Вось жа ж халера. Так, добра. Усё з гаўна і палак зроблена. Разваливаецца па дарозе. Так, камунікацыйны пакой, ремонтны набор ёсць, і мы зараз камунікацыйны пакой адремонтуем. Так, як умеем. А умеем мы не вельмі. Оп, звонок. Одразу. Лукас. Вітай, Лукас. Mr. Dalsky? Yeah, yes, I'm here. Are you okay? Ну, подається, що ми у порядку. Сподіваємося. I think so. I was almost done for it, but then I got these crazy instructions to duplicate and edit myself. Was that you?
Yeah. It's called branching. The duplicating and editing thing. I need to know if you pulled it off. Really? And I need to know who I'm talking to. I didn't catch your name. Oh, Lucas Pena, Space Traffic Control, Orbital Substation L7. Now, the branching. Did you do it? А далі не спрацювало. У мене не було вибору. You left me no choice. Doesn't mean I like what I did. Is this even legal? You found Rapidium, Mr. Dolsky. We needed to act. Угу. Кредоски, покликаєш свого менеджера, Лукас. I want to talk to someone higher up. Do you have a boss? I might sound young, Mr. Dolsky, but I'm not here by accident. No offense, man. I just need to know this stunt was authorized by someone. Look, Угу. I'm on my Oops. own here at the station. But I contacted my boss, and we're good. Nothing to worry about. Короче, ён спрабуе зліцца. Типу, ўсё ў парадку, я свайму босу паведаміў, ўсё ў парадку, але мы, не ведаем, што за чалавек на іншым баку, і ён хоць і прадставіўся, але гэта нам ні халеры не дае. Ты такое ўжо рабіў? You've done this before. That would be hard, considering there's no Rapidium. Гэта было бы складана, улічваючы, што рапідіума няма на зямлі. You know what would happen. І адкуль ты ведаў, што адбудзецца? No. I anticipated the Угу. outcome. Я не ведаў, але спадзяваўся, што гэта адбудзецца, ведаючы гістарычныя даныя выкарыстоўваючы. Nothing important. Старыя даследаванні. Нічога важнага. Нічога важнага? Зараз усё важна. Што пайшло не так з прызямленнем? What the hell happened out there? What went wrong with the landing? To be honest, I don't know. Конечно, я не ўпэўнены, я ўсё яшчэ аналізую тэрметрычныя даныя з вашага палёту, але выглядае так, быццам бы штосьці пайшло вельмі няправільна. No kidding. Ну сур'ёзна. Yeah. Так. We know Мы ведаем, што то адбылася нейкая паломка, але прычыны нам невядомы. Зараз занадта складана сказаць. Нам патрэбна больш даных сабраць. Чаму ўсе памёрлі? You know what killed the rest of the crew. looks like Выглядае так, быццам бы тлёну выцек з капсул. no idea why though. Чаму не ўпэўнены? How come I survived? І чаму я выжыў тады? You tell me. Гэта ты мне распавядзі. You know, Ведаеш, гэта не вельмі дапамагае. I don't like confusing Я бы не змешваў як это думкі з інфармацыяй, містер Дольскі. evidence is more my favorite. Улікі гэта больш тое, што я люблю. Што такое запісы what розуму? about the mine records? What is all that personal data doing in the base computer? Oh, that's Карпорацыі патрэбна ўпэўніцца ў бяспечнасці місіі. Яны літаральна ўсе. Гэта канфідэнцыяльна вядома. І гэта выратавала твоё жыццё. Ні халеры ён не патлумачыў. Я ніколі не пагаджаўся. I don't recall consenting to it. well, you must have. Ну, дакладна гэта атрымалася, таму што ты тут. Можа, ты не вельмі важлівы кантракт чытаў? Яны любяць дадаваць гэта ў маленькім шрыфтам. Вітаю, Бласк. У нас на базе ходзіць мы, які хоча даць нам улучш. Мне падаецца, мы зараз цэлую каманду такіх набяром. Ты мяне адсюль дастанеш? So, you're getting me out of here, right? Ты ж ведаеш, як гэта зрабіць бяспечна? Safely. Sure. Вядома. First thing I'll need you to do is Першую рэч, якую тебе патрэбна зрабіць, гэта перанесці сваю базу ў бяспечнае і даступнае месца. match the coordinates. Я дам табе каардынаты. Second thing, Па-другое, do you think I could Uh, see this altar? так, як думаеш, я магу пабачыць твайго альтера? Так. Адкуль ты ведаеш, што ты не з ім не размаўляеш зараз? How do you know you're not talking to him right now? You're Ты ж жартуеш, так? Хто ведае? Who knows? yeah. Добрую спробу. But Але б я заўважыў. the emos are Эмацыйныя супрэсанты, яны бы у... Так, яны бы не далі табе так пажартаваць. He's pissed off at me. Як ён ставіцца? Ён раззлаваўся на мяне, не жадае працаваць. Ну тады гэта можа быць праблема. you'll manage У цябе не атрымаецца без яго дапамогі. Базе патрэбна рукі, ну, па тыпу, вольныя рукі. Можа, неяк атрымаецца атрымаць яго давер? maybe. I told him I wouldn't survive without him. Я сказаў яму, што я не выжыву без яго. Але гэта ўсяго словы. Можа, ты павінен падзяліцца з ім з чым-небудзь? What? Што? Чаму? Why? Не ведаю, проста думка.
Моя бабуля казала, что по типу делиться, ну я не ведаю, как это выраз сказать. Yay. Let me think. Ну дай-ка мне подумать. What can I share with him? Чим би я мог з ним поділитися? Моїм плейлістом? Справді. Wait, suppose it's not Почекай-ка. about what you can do Е, with him, but what you already do. Я не зрозумів його. По типу, гэта не аб тым, што ты можаш падзяліцца з ім, а тое, што ты ўжо маеш. Успаміны? Of course. Успаміны. Memories. I wonder if he remembers. Цікава, ці ён something similar. пам'ятає речі так же само, як і я. My Так, memory- записи пам'яті, бачиш? See? You were so spooked by Ти them. так They could be a боявся source of про їх, information. але яны можуть бути корисним сродком Check them інформації. out to see what happens. Я праверу, паглядзім, што атрымаецца. Я вярнуся да цябе, як толькі ты прыедзеш на месца. Не бянтэшся, ты ў добрых руках. L7 out. L7? Чаму ён L7? Добра. Мы ўжо як бы разглядалі яго жыццё. Мне так я разумею, гэта частка туторыяла зараз паглядзець на жыццё гэтага нашага альтэрнатыўнага я. Але мне літаральна мой квест зараз паглядзець у яго ўспаміны. Зараз праматаем, таму што мы гэта ўжо прачыталі. Я зараз просто мотаю. Я цікаве паведамленне зараз вырублю, бо перашкаджаюць. Ну что, залечила? Прочитали. Спытать на конту успамінаў, якія у нас агульныя. Дзе ён? Я думаю на конт того, что ты сказал. I've been thinking about what you said. Так, я думаю, што калі мы скажем, што мы падобныя адзін на аднаго, яму гэта не спадабаецца. Давай скажем пра тое, што мы розныя. Ну, гэта факт, насамрэч. You're right. We are different. Sure we are. Like, I got that right away, and you took your sweet time. Ну, выбач. Ты супраціўся таце. I'm serious. You stood up to Dad. Ты супраціўся таце, а я не. Oh, О, сапраўды? І што ты зрабіў? and what did you? Глядзіў, як ён выплёскаў усё на маце? Watch him take it out on Mom. I thought about stepping in. Я думаў уступіць, There але was always я заўсёды a hard быццам бы way пазбягаў from гэтага. doing it, but Але калі да гэтага дайшло, я проста стаяў на месцы. freeze. Я проста, можа, баяўся зрабіць рэчы яшчэ Guess горш. I was afraid of making things worse. Yeah. Так, я памятаю гэта I remember адчуванне. the feeling. А потым мяне нешта Then I зламала. reached a breaking point. Looks like you didn't Магчыма, hang ты well проста on не much застаўся of нам what you дастаткова were доўга, каб дасягнуць твайго. Так. Яму бы ўсё не спадабалася, але гэты варыянт палепш. Ну, як бы... Я не ведаю ўвогуле, як можна было бы тыпу рознай версіі сябе пасябраваць. Яны ж наўмысна розныя. Ну, яны ж розныя. І прынцыпова розныя. Так, я быў трусам. Or maybe I was a coward. Going to college was a good Пайшоў у excuse. коледж, гэта было вельмі добрае апраўданне, каб не дачытаў. So that's where our paths split. Бачу, дзе нашы шляхі разышліся. Did you shine І добра ў out цябе там there? атрымалася? Were you Ты быў best сам in найлепшым у class? класе? What do you think? Як думаеш? Huh? Yeah, Так. now build around this merry-go-round. That's who I ended up being. Sorry to disappoint. Вы бачылі, я апынуўся будаўніком на гэтым абаранку. Just А чаму proves б I was не right на to цябе stay злавацца? calm. Гэта... Wait, is Mom... Is she maybe still around? Here.
know. I wish she was. На жаль, ён размаўляе хутчэй, чым той чел у камунікацыйнай, таму я не паспяваю How просто to за ім. cheer you up. Hey, when you were down, or Dad had just stormed out of the house, slamming the door behind him and leaving you crying in your room, would she ask me to help her make pierogi? О, що, пірогі. Famous pierogi. Oh my god, I could really pig out on those. And making them together was fun. Fun. Yeah, wow, why don't we go for it? Why don't we try and make Mom's famous pierogi? Усё, яны знайшлі за што зачапіцца агульная тэма. It's here. Так. Мы можам з тлушчу і грибоў зарабіць пірогі. Why not? There's grease. I also saw a packet of useless fungicide lying around somewhere. Yeah, hilarious. I can pull it off. You'll see. But there's one condition. You're eating them with me. Кропка сутыкнення усіх альтараў пірогі. Карацей, просто Won't change much. пірогавая гульня. Так. Добра, прыгатаваць. Я пірогі магу зрабіць. Цудоўна. Прыгатавалі. З'есть пірогі з альтарам. Во, падзе я тут. Вітаю, Візантик. Here you are, the famous Dulski pierogi with an interstellar twist. What do you think? Well, Ну, пірогі, поїхали. now I know how Mom must have felt. That day she had a terrible flu and I decided to cheer her up and make pierogi for her. Right, yeah. I put like a ton of salt into the filling. And I overcooked them into a shapeless pulp. They were inedible. But you remember what she did? Uh-huh. She ate them all and never said a word. No, she said they were delicious. Yeah. Yeah, you're right. So, they're delicious, man. Shut the fuck up. Ну ось, добре повели час. Він бухлішки там пайшов шукати. Опа. Ну добре, пожрать так само добре. Мені падаецца, што мне падаецца, у дэмцы яны неяк не вельмі хадзілі. Ну, я як мінімум, мне падаецца, не заўважыў ніводнай анімацыі ўвогуле, каб яны рабілі. Ну вось, увогуле, тыпу, яны стаялі проста на месцы. Так, рабіць. Гэта у нас воркшоп. А што мне паказвае, што, тыпу, зрабіць? У мяне нічога няма. Так, мануал. Контркамп'ютер, якасць ежы, ремонт. Морозіва. Не, ён, падаецца, чыпчыкі ўзяў. Глядзі на яго. Лайкорп, ён нейкі пластикавы пакет дастаў, ён чыпчыкі дастаў. Так, размаўляць з альтарам. Яшчэ одна размова. So, Дапаможаш? Як ти? how do you feel? Great. A serving of dehydrated dumplings completely changed my outlook on the situation. I feel so optimistic about life now. Вельмі смешна. Ага. Яны былі не такі Now ўжо you're дрэнныя. mean. I went through a lot of trouble to make those, and they weren't that bad. You made an effort. I'll give you that. But see, that makes it even Ведаеш, worse. ад этого яшчэ It would горш. be easier. Было бы прасцей цябе ненавідзець, але есть гэтыя клятыя пірогі з табой. Гэта я насамрэч быў мне насамрэч спадабалася мне гэта. Ну і мне таксама. Sharing these memories with you, knowing you understand me. Было прыемна пачуць, што ты маеш тыя ж самыя ўспаміны і ты разумееш мяне. You getting mushy with me? What? Ты залицаешься на мяне? Не, я просто жарчую. Just kidding. Жарчую, і мне, я не так сказав, я не ведаю, що я сказав. I'm just
Я не ведаю, што ты маеш на ўвазе, але я просто не вельмі сентыментальны. All I said was, Добра, хопіць уже. Скажы, у чым наш план? Нам придется разобраться самастойна. the corporation is supposed Выглядае так, што карпорацыя кіруе гэтым, але я не вельмі жадаю у іх рукі класць сваё жыццё. Я чую цябе. numbskulls. Так. Right. So, until the rescue ship arrives. На таго моманту, як нас не прыедуць ратаваць, нам лепей за сабой даглядаць. Яны ведаюць наконт цябе? Сказаць, што яны сказалі мне скатурыць цябе і пакінуць палітыку да мяне. Ну, давай скажы, што напрамую, навошта нам хаваць гэта. Яны сказалі мне створыць They цябе. were the ones who told me to create you. Bastards. Tell me you know what to do. Кажы мне, што ты ведаеш, што рабіць. Мы будзем імправізаваць. All I know is we need to get to a safe place. Нам трэба трапіць у бяспечнае месца, а потым мы будзем імправізаваць. Improvise. Well, there's one thing you should know. Ну, ты павінен ведаць адну This рэч. base is a Гэтай resource базе патрэбна шмат рэсурсаў і вельмі патрабуе падтрымкі. І ты ёсць, каб мне дапамагчы. Гэтага не хопіць. Шчыра кажучы, калі ты жадаеш выжыць, нам спатрэбіцца больш людзей. Людзей? Якіх людзей? Рапідіум дзесьці там. Выкарыстуй яго. Зрабі больш версій мяне. Версій нас ты маеш на ўвазе. Versions of us both, you mean? That almost sounded like we're planning kids. Гучыць так, быццам бы мы плануем сабе дзяцей. Fucking skills, though. Але табе прыйдзецца папрацаваць на сваім гадоўкай ежай сваёй. І я думаў, што мне атрымаецца I was hoping I пазбегнуць could гэтага. avoid going through all that again. It was quite a struggle with you. Struggle. One day you'll look back and Один дзень ты realize паглядзіш назад і азірнешся і зразумееш, што я быў самы просты. Запомні мае словы. Будзем спадзявацца. Так, мужик. Праца у нас яшчэ да халеры. Зноў нам тэлефануць. Да вы задзяўблі. Шо вы там? Быццам былі літаральна спамеры тэлефануць. Бясконца. Лена? Hello? Добро. Jan, can you hear me? Lena? Lena, is Лена, that you? гэта ты? Як ты мяне Where знайшла? are you? How did you find me? Гэта ж яго па тыпу жонка. Agatha, my boss? Яны далі яны сказалі мне, Агата, мой босс, прыйшла наведаць мяне і ты сказала, што табе патрэбна дапамога. Табе ўсё ў парадку? Я чуў наконт твоей каманды. Так, усе померлі. Але са мной чамусьці ўсё ў парадку. But I Шмат find усяго. somehow. It's a lot to handle. Yeah, I know. Я ведаю. You found Ці сапраўды ты знайшоў рапідіум? Я зрабіў гэта цудоўна. Yeah, I did. Значна больш прыгожы ў рэальным жыцці. So much more beautiful in real life. I'd love to see it. Мне б хацелася гэта падачыць. І каб ты прыехаў цэлым. I think the board is genuinely І мне падаецца зверху вельмі клапоціцца наконт твоей бяспецы. Што там здарылася? Як ты выжыў? Яны табе сказалі што-небудзь яшчэ? So, your boss, did she say anything Наконт здарэння about гэтага? the accident? No. Just that you're all Толькі alone не, out толькі there. тое, што ты адзін там і табе патрэбна хтосьці блізкі, з кім можна паразмаўляць. How did you Сапраўды? make it? Як табе гэта атрымалася? Штосьці таямнічае адбылося. Not sure. Усе памерлі ў сваіх капсулах, акрамя мяне. Я не ведаю чаму. Гэта вельмі дзіўна. Except for me. I don't know why. It's really weird. Oh my. That does sound so О, халера. unbelievable. Гэта вельмі цяжка паверыць. Or Яшчэ складаней паверыць, што ты тут на знеткуль з'явілася. Я It's ведаю. awkward for me. Для мяне гэта дзіўна таксама. Мы не размаўлялі з табою доўгі час і раптоўна вось гэта. Я проста спадзяюся, Plan for getting you out of there. які план дастаць цябе адтуль. Ёсць такі хлопец Лукас Пена, ён займаецца гэтым. Someone from STC. Хтосьці з STC, не ведаю, хто такое. Я зразумеў, хто. It's been a couple Прайшло некалькі ўжо гадоў. Look. Is there
maybe anyone from outside the company you'd like me to get in touch with? Ты есть кто-нибудь па-за межамі кампаній, з якімі я павінен звязацца, ну, каб яны ведалі? Карцей, STC гэта Space Transport, штосьці там, чел, карцей, з транспартнай частцы кампаніі. Няма нікога. No. There's no one. Я не вельмі жадала лезці ў тое справы, але ведаеш што? You know Слухай, я паспытаю STC, каб яны трымалі мяне, ну, казалі мне, калі што, і трымалі канал сувязі з табою. Калі ты гэтага пажадаеш, вядома. Of course. Калі... Так. Так, я бы гэтага жадаў. Yeah. I'd like that. Thanks. Good. Эмацыйная падтрымка. Take care then, and talk soon. Добра. Усё стане складана, калі будзе некалькі альтараў. Were we supposed to stop here? Окей. Дзе гэта мы? Nope. It's way too early. Don't tell me something's wrong with the base again. Нешта не так зноў з базай? Not on my watch. Не сёння. Systems are working. Сістэмы працуюць у парадку, Something else. але мы не даехалі да месца. Yeah. Штосьці звонку. І там вялікі правал з лавай, так? I'm kinda starting to like the inside of our base. Alright. I'll take a look around. Угу. Акт перший. Назва у яго будзе, не? Соненька далёка. Нават не адзначаецца колькі дзён, праз колькі дзён ён праедзе. Выбрацца. Значит, шлях для базы. Добра. Овечку погладить, и можно уходить на улицу. There's a thing. Ян, можешь привезти? У меня там нечто здарылось. Is it me or does it sound a bit Это я, альбо яно уже трошки штучно. Это ты про овечку? Так, ён на кухне. Кухня у нас трохи вышэй. Прышпільнае кола базы нагадвае трон. Ну, я напрыкалдэсна, стылістычна цікава. Ты жадаў са мной нешта something you обмерковать? wanted to discuss with me? I wanted Я to ждаў congratulate you як гэта? on what? Having a smart lead? Віншую цябе з тым, што я тут такія разумненькія. О, сапраўды? Yeah. I flipped through some Я manuals like трохі you праверыў said. мануал, пакуль ты Looks like we сидзеў на have сваіх books руках. operating in minimum maintenance mode. Мы зараз у рэжыме найменшай I падтрымкі. played around with Але я bunch of трошки company пакіраваў options. і вуаля. We У got нас some трошки new новых toys цацак on з'явілася. Tools in the Рэчы workshop у and such. воркшопе, у майстэрні і вось такога. Так. Гэта таго, чаго бы я чакала тэхніка. Ці гэта не Isn't твоя that праца? your job? Прадставляць тэхніку? Блін, я не тое думаў, я думаў падкалоць яго What I'd проста. expect from a technician? Really? Блін, ну я не тое Expect хацеў me сказаць. to upgrade the building module too? 'Cause I did. Although it's more like something I'd expect from a builder. Так. Sweet. I could do with Ён нас some падкалоў improvements. адказ наконт таго, што мы не такі ўж сабе і будаўнік, калі мы Don't модулі start будаўніцтва не fantasizing палепшылі. too much. Remember, Усё каштуе рэсурсаў. Ну, я згодны. so, wherever we are and however Дзе б мы long не we былі, як stay, доўга мы не заставаліся, might just было be бы добра, wise каб to мы see if we can set up a збіралі outpost ўсё, што instead of можна. relying on shallow deposits. Just Мгм. in case. Sound advice. I'll Будзем consider it. гэтай сістэмы здабычы ставіць. Значит, шлях для базы. Ну, на вуліцу. Толькі адзін шлях, правильно? Альбо зараз гульня такая, не, зараз табе звонок яшчэ. У сэнсе, то бок ты... у іх ёсць свой ліфт у гэтых самых пчалаў. Зразумеў. Гледзім. Ну, прыгожая база. Так.
Мы уперліся, я так разумею, для нас прямо шляху нема, так? Тому що там просто літерально розвал лави. Відовочного маршрута нема. This is why we stopped. A lava river. Ну, вельми дрянно. Plan B then, I guess. We'll need Нечто to зелененькое figure out if тянется. there's a way around. Это органика, пока не здобуваем. Surprises this planet has in store. Глибокі залежі органіки, цудовно. Пакуль робимо просто огляд території. Не ставимо нічого. Тому що час вельми хутко пролетить. Ну, ось гэтыя мелкі, може бути, позбираємо тільки. Так, огляд території, прийдемо до виснову, певно, і потім будемо вирішати. Это що? А, там можна ускараскатися, тільки я не можу чомусь. У мене там енергії не хопить. Не ведаю чого. Ну так, енергії нельга. Расчистить завал зверху. Ага, нельга. Наше коло вельми улучшається на фоні. These loose rocks look like they might be passable. Друзі, ці камені можна буде пройти, але як? Only I had a tool to drill through them. Просто інструмента не хапає. Добре. У майстерні з'явився новий предмет. Нове яшчэ месца для здабычы арганікі. І я бачу, дзесьці тут павінна быць яшчэ трохі нашага рапідіума, так? Трохі рапідіума. І вось тут яго можна здабыць нармальна такую колькасць. Вось яго, я думаю, зараз здабудзем канкрэтна. Адразу, ну, таму што я не бачу сэнсу яго стрымліваць. Оп, забралі ўсё, што ёсць. Працу нават нельга спыніць, на базе скончылася месца. А ё-маё. Only I had a tool to drill through them. Вы же холера. Ладно, вертаемся на базу. Оу, я пытаюся не ў тым месцы злез. Тут радыяцыя. Выбираемся отсюда. Не-не-не, радыяцыя не падабаецца. Не-не-не-не-не, хопіць радыяцыя. Глыбокія залежы метала. Цудоўна. Але мы ніякай здабычай зараз займацца не будзем. Так, трэба знайсці шлях да базы назад. Угу. Тут ёсць яшчэ праходы. Запас металла, органіка. Добра. Добро. Вяртаемся ў наш абаранак. Мы толькі радыяцыі маем даволі сур'ёзную колькасць. Я вось не ведаю, што мне з гэтым рабіць пакуль. Ну ладно. Зараз можам будаўніцтвам заняцца. У нас ёсць металаў, так? Альбо што мы там? Мы... А, не металаў. У нас зараз... Чаму у нас сховішча поўнасцю забітае? Так, бачу. Блин. У нас няма месца, каб будаваць. Ну, в сэнсе, у нас не хапае месца, куды складваць. І рапідіум усё заняў, так? За халера. Нам патрэбна... Гэта самы метал. Ну, давайте тады метал ставіць. Выбару няма, таму што куды мы гэта ўсё кладзем. Але ж нам няма куды пакласці гэта. Хай, Шахам. Так. Тады. Ну, просто месца, і я ж не спадзяюся, я ж не змогу скончыць нічога, у мяне рапідіум усё займае. Ладно, давайте на паверхню зноў. Я паспрабую здабыць хоць трохі жалеза якога. Вось мы запасы жалеза там знайшлі, вось у гэтым месцы, так? Вось туды мы і пойдзем.
Когда только из-за того, что я не ведаю, як мне знижаць узровень радыяцыі, для мяне загадка зараз. Типу адпачынкам просто, альбо што? Блин, я не магу караскацца на гэта. І каб туды трапіць, мне патрэбна скрозь радыяцыю прабягаць. Чаму рэальна? Вельмі хутенька, вельмі хутенька. Мы тут ненадоўга. І вось яны запасы жалеза тут павінна быць. Мы можем нешта падбіраць такога. Так. Ну, где там наше будаўніцтва? Будаўніцтва і... Вось. А, не, пачакайце-ка. Яго мы не рано яшчэ. Мне трэба сканер. Расставили. А, і мы ўжо знайшлі. Я ідэальна паставіў яго. Добра. Ось так. І здабыча. У нас скончваецца месца. Ну, бач, мужик, а што мне рабіць, блин? Я не ведаю, што мне рабіць. Мне ж гэта самае. Не бясконцыя ж кішэнькі. І я не магу пабудаваць зараз нічога, каб, ну, палепшыць гэтую сітуацыю. Не атрымаецца на самы краешак паставіць? Мне падаецца, не атрымаецца. А магу я вось так я магу. Адсюль, падаецца, будзе бачна напрамкі вось туды. Давай так і паставім. Вось, цудоўна. На цывілізацыю 4 адпраўляецца 10 000. Дзякуй вялікі. Дарэчы, цывілізацыю 4 будзем гуляць у гэтай сераду гэтую, то бок, ну, паслязаўтра. Вось. З-за таго, што цывілізацыя 4 даволі шмат перамагала апошнім часам і даволі актыўна, то я зраблю цэлую серыю па цывілізацыі. Будзем, ну, мы ўжо пачалі праходзіць за каго ж мы там пачалі? За Персію. Вось. І зробім як мінімум праходжанне поўнае за Персію. Калі нас выб'юць раней, то, можа быць, яшчэ адну расу, якую... Ну, не расу, фракцыю. Працаваць на металічным аванпасце. Давайте... Няхай пойдзе, папрацуе. Правильно? Ён же можа працаваць там? Я яго адправіў? Аванпост металаў. Мне трэба было хутчэй ўсё самастойна працаваць там. Так, яшчэ інструменты. Батарэйка. Гэта добра, але метал. Зноў жа, давайте зробім одну батарэйку, каб вызваліць месца. Гэта ж арганіку. Яно займае арганіку, і хутчэй за ўсё яно ж вызваляе месца мне тады. Альбо ежу зрабіць. Што-небудзь тут ёсць увогуле? Не, няма. Я бы ежу якую зрабіў лепей. Хоць штосьці. Так, ён металу там трохі здабыў, яго трошкі ёсць. Але месца у нас скончваецца вельмі касмічна. Гэта не варыянт. Нам месца на базе патрэбна зараз у першую чаргу. Калі я там змогу пабудаваць? Ліфт. Маленькае сховішча. Мне не хапае літаральна крыху рэсурса, але ў мяне і месца няма. Што мне рабіць, блин? Мне патрэбна выкарыстаць бягучае... Я магу рапідіум на штосьці адразу адправіць? Типу сюды. Альбо бранчаванне пачаць. Квантовый компьютер. Квантовый компьютер. Не, я так разумею, першые... А, вось яны ёсць, розныя бранчы. Лекар. Рефайнер. Так. Металлы і арганіку. Навуковец. Ахоўнік.
Ботанік. Я бы ўзяў навукоўца. Нам патрэбна новыя тэхналогіі будзе. Але апрацоўка металаў зараз таксама вельмі просты відавочны варыянт. І там працаўнік яшчэ у гэтым самым, у гэтай жа галіне. Тэхніка мы ўжо атрымалі, вось. Лекар і... А што такое шарінг? Ну ён па тыпу падтрымлівае альтэраў. Майнер. О, той, хто будзе гэты самы, будзе здабываць металы больш эфектыўна. Альбо яго. Нам альбо здабыча металаў, каб ён просто, больш эфектыўна здабываў металы, і мы менш часу гублялі на здабычу, таму што ўсё патрабуе рэсурсаў, правильно? Альбо навуковец. Я бы, можа, пакуль узяў... У нас даступных сталтоў 3 увогуле. Вельмі трэба быць асцярожным. Навуковец я возьму. Першым пойдзе навуковец. Не, пачакайка. Не гэта, вось. Шлях навукі. Давайте. Магчыма, гэта было не самае прыбытковае рашэнне, але Лена яго падтрымала. Яна сказала, што ёй падабаецца выязджаць на пікнікі. І тое, як яна слухала цябе, калі ты паказваў ёй твои планы стаць прафесарам, матывуе яе вельмі моцна. Ты сказаў, што ты можаш пераследаваць шлях навукі і... Хто сказаў, што ты не можаш пераследаваць шлях навукі і быць багатым? А што, клон не людзі? Што ў клонаў няма эмоцый, пачуццяў, жаданняў? Ну, ёсць, а проста нам патрэбна зараз выжыванне. Ну, я ж пра гэта нават не казаў. Нам патрэбна іх падтрымліваць. Проста што эмацыйны стан зараз, калі нам гразіць смерць, гэта такое. Ён патрэбіцца. Проста зараз базавыя патрэбы. Па тыпу выжывання, рэсурсы, і потым можна думаць о псіхічным стане. Гэта піраміда маслоў. Усе справы. Мы навукоўца робім. Гэта ў доўгую. Чым раней мы яго атрымаем, тым больш мы будзем даследаваннем займацца, правильно? Давайте яго жыццё адразу пачытаем. Вось мы яго шлях прафесара. У першую чаргу даследавання. Ты даеш, ты махаеш рукою Лене, і яна праводзіць цябе да аўтобуса, да аэрапорта. За ёй усё будзе ў парадку. Прайшло ўсяго некалькі месяцаў, яна ўсё роўна была занятая сваімі... Гэта толькі на некалькі месяцаў, яна ўсё роўна занятая сваім праектам. Ці табе вельмі падабаецца, як вы можаце адзін аднаму даць трошкі свабоды. Вядома, было бы цудоўна пераехаць з гэтага дорм. Я ўжо перакладаў камуналкі, карацей, з гэтай камуналкі, але у першую чаргу даследавання заўсёды. Плывем у розныя бакі. Вылічэнні на тваёй дашцэ прыносіць табе змяшаныя пачуцці. Результат можа не той, які ты чакаў, але з іншага боку ты адчуваеш, што гэта вядомае табе пачуццё ўнутры жывата. Магчыма, у цябе ёсць нешта, ты напаў на нешта вельмі важнае. О, халера, ты зусім забыўся пра Лену. Яна жадала прыйсці і падабраць... Так. Яна хацела зайсці і падабраць свае рэчы з твайго дому. Табе патрэбна патэлефанаваць яе назад і адкласці гэта. Прарыў. І вось, ты ведаў, што гэта можа быць прарыў. У першую чаргу грант і зараз сер'ёзны інвестар. Як наконт павелічэння каманды? Атрымаць можа зрабіць офіс і новы набор вопраткі, і я не магу проста хадзіць навокал, быццам бы студэнт, якога не хапае грошай. Наперадзе шмат бізнес-сустрэч перад табою, Ян. Вочы, позіркі на ўзнагародзе. Так. Няўжо твае даследаванні сапраўды могуць дапамагчы ў знаходжанні рапідіумаў калі-небудзь? Ісці ў напрамку нанотэхналогій у космасе, у даследаванні космоса, магчыма, падвышыць шансы гэтага. Табе патрэбна сканцэнтравацца. Поспех вось літаральна за рогам.
33 гады. Вы абодва змяніліся. Ты глядзіш на яе з здзіўленнем. Лена, гэта ты? Прыемна сустрэцца з табой на гэтай канферэнцыі. Выглядае так, быццам бы ты далёка зайшла. Не так вядома, як ты, але яна змянілася. Вы абодва змяніліся. Цудоўна пабачыць, як гэта дзіўна так. Дзіўна, якім маладымі і як гэта, immature. Неспелымі, незрэлымі вы былі тады. Быццам бы гэта прайшло стагоддзя таму, быццам бы гэта адбылося так даўно. Прыемна пабачыць, што з ёй усё ў парадку. Так. Вы пра клоунаў, што ў парта чацвёртую цыву адкопваюць. Окей. Я трошкі прапусціў, так. На піке. Ты прачытаў кантракт некалькі разоў. Align Corp, карпорацыя па здабычы гэтых самых. Родакопная касмічная місія. Жадае, каб ты быў тэхнікам на барту. Гэта, магчыма, вяршыня тваёй кар'еры. Ты так доўга працаваў над гэтым. Добрая праца, Ян. Зараз зноў да працы. Трапіць на борт. Данные выглядаюць не вельмі стабільнымі. Што можа быць прычынай гэтых правалаў? Ты прайшоў скрозь іх з усёй камандай і ўсё яшчэ. Чагосьці не хапае. Твае тэхналогіі добра пратэставаны. Магчыма, штосьці выкарыстоўвалі не вельмі правільна? Ты чуў чуткі, што ў пошукі поспеху Align Corp адсылае амаль любога, хто на гэтай місіі доллі. Магчыма, ім патрэбны хтосьці, такі чалавек, як ты на барту. І вось праект доллі. Апошняя праверка радыо, і мы гатовыя. Трэба зараз разабрацца. Так, time to sort this mess out in person. Трэба разабрацца з гэтай халерай самастойна. Ён будзе душнілай. Ён будзе душнілай. Калі альтэрсы блага сябе адчуваюць, яны дрэнна працуюць і ўвогуле могуць адмовіцца, а калі шчаслівыя, больш працуюць. У прынцыпе, мне зараз тэхнічна патрэбна. Навуковец мне ў любым выпадку патрэбна, таму што пашырацца мне прыйдзецца. І хутчэй за ўсё мне патрэбна зараз бы дрэва тэхналогіі ведаць, што на будучыню. Так. І працаголік, гэта таксама праўда. Так. Я зрабіў адгалініванне, мы можам яго зрабіць самого, так, правильно? Там працэс адгалінівання зроблены, мы трошкі вызвалілі месца, нарэшце. І гатова. Я магу яго... яшчэ рана, прагрэс 2,5%. Патрэбна 8 гадзін для поўнага кланавання. Тады нам няма куды спяшацца. Нам тэлефануюць. Лукас. Часова, у меня реальная проблема. То бок ты не доехал. Я захрас. Мы захрасли. Тут холера лава, рака лавы навокал. Ты можешь перебраться праз яе? Я над гэтым працую. Нам патрэбны час. Добра. Я звяжусь с тобой, звязаўся с тобой, потому что у меня есть некоторые новины. Добрые новины, просто новины. Давай одразу дрэннае. Ты не слухаў, няма дрэнных навінаў. Першая ратавальная экспедыцыя ўжо падрыхтавана. Ты арганізавана, жадаеш сказаць, што яны ўсё яшчэ не на шляху сюды? Містер Дошкі, калі ласка, супакойцеся. Неважна, наколькі доўгі працэс. Працэшн, окей. Неважна, наколькі доўгая працэсія, яна заўсёды кончыцца ў царкве. Так, проста моя бабуля казала, калі я быў дзіцём і не жадаў рабіць сваю... я не паспяваю за імі. Але табе патрэбна зразумець, наша місія знаходзіцца даволі далёка. Мы ўсё яшчэ не вынайшлі тэлепартацыю. Ось. І як доўга яны будуць сюды адпраўляцца? І што я магу сказаць, яны ведаюць, што гэта тэрмінова. Так доўга.
messenger, man. Не страляй у вестніка. Я спробую табе дапамагчы. Так. Твоя праца упэўніцца ў нашай бяспецы. You were responsible for the navigation system. Isn't it your job to make sure we're safe wherever it sends us? Well, that's what I'm doing right now, isn't it? Гэтым я зараз і займаюся, упэўніўся, што тут у цябе ўсё ў парадку. Крок за крокам гэтай працэсе дабярэцца да царквы. Ну, блин, зноў ён са сваёй царквой. Я сказаў, што там яшчэ ёсць навіны. What's the other news? Well, І, ну, я ведаю, што ў цябе ты і так ужо заняты, але but there's a request тут from my запыт ад boss майго direct. боса напрамкі. Перад тым, як мы выберем, дастанем табе адтуль, яны жадаюць, каб вы здабылі як мага больш рапідіума. Так, ну, я так і думаў, я ж бескарысна без гэтага рапідіума. Figures. They don't want to lose their chance. Probably worthless to your higher ups. Гэта, магчыма, бессэнсоўна ўвогуле даставаць мяне без рапідіума. Rescue mission wings, if that's your kind of incentive. Of course. Ну, гэта My boss падштурхне will іх. wanna speak to you shortly. Мой босс жадае з табой хутка паразмаўляць, You'll і see how important. ты ж разумееш, наколькі гэта важна. Ён не Not some kind проста... of empty three-piece suit, if that's what you're afraid of. Ён не проста, ну, па тыпу, я не ведаю, як гэта нават апісаць такіх людзей. It was his idea Гэта была яго ідэя, ведаеш, let you даць табе працэдуру адгалінвання. By the way, І яшчэ, alter як твой альтер увогуле там? Карацей, там, ну, босс яго... Цікава, што там за босс увогуле. Зараз такой хоп, і ён такі, босс Ян. Мяне кланаваць уже сабраліся. Альтера ў мяне нарабіць. Каб я паспеў усе свае гульні прайсці, так? Было бы няблага. Жаль, мы не можам потым аб'яднацца ў аднаго вялікага рэлефа і потым усе ўспаміны аб'яднаць разам. У нас стала ўсё значна лепей. We're getting along pretty well now. Thanks. That's Гэта прыемна пачуць. here. Is this about you wanting to talk to him again? Гэта наконт таго, што ты знову жадаеш з ім паразмовіць? Не, нічога такога. My boss put it on my mind. Босс сказаў мне выкінуць гэта з галавы. Even more. Лепей не блытаць усё яшчэ больш. You admit it's a mess. Ну, ты прыймаеш, што гэта ўсё заблытана. No, we just А што, не, мы... Ведаеш што? Я гэта каментаваць не буду. Паразмаўляй з гэтым, аб гэтым з маім кіраўніком. Што здарацца з маім альтарам What's потым? gonna happen to my altars back on Earth? I don't know. Я не ведаю. I'm sure my boss will Мне think падаецца, босс прыдумае што-небудзь. Ён ведае заўсёды, што always зрабіць. knows what to do. You either really trust him or Ты альбо вельмі давяряеш яму, not saying альбо вельмі добра тым, каб утойваць рэчы. Both? Магчыма, адначасова тое і тое. Not a natural talker. Ever tried working on it? You know, with a professional. Окей, я зараз згубіў іх, не паспею. Моя сестра жадала бы, каб я быў тэрапеўтам, яна практыкавалася на мне, калі мне было 5. Oh, І як гэта прайшло? She turned to breeding hamsters. Яна пераключылася на вырошчванне хамякоў. I hope you're not laughing. Я спадзяюся, што ты не смяешся. Распавядзі мне больш пра сваю your сям'ю. family seems interesting. Твая сям'я выглядае цікава. Stories about them? Ёсць яшчэ гісторыі пра іх? It's Вялікая сям'я, браты, сёстры, кузены, дзядзькі. Твая? cousins, uncles. Yours? I was the only. Я быў адзіным дзіцём. Wow. Can't Нават не imagine магу how that уявіць, як гэта адчуваецца. Anyway, В любым выпадку, no real time to talk about няма часу размаўляць наконт сямей, так? Распавядзі мне больш пра свайго боса. Tell me more about this boss of yours. You mention him a lot. He's the head of mining operations. Ён, ну, кіруе гэтымі аперацыямі. Вельмі разумны, вельмі адкрыты. Doesn't normally do Ты this. пабачыш. Talk to Ён звычайна гэтага не робіць, размаўляе з людзьмі на касмічнай місіі. Oh, I О, мне я быццам бы благословілі зараз. You should. Так і павінен адчуваць сябе. Ён вывертаў тое жыццё у некаторым сэнсе. Забаўна, што версія пра тое, што першы дольскі клон мне ўсё больш падабаецца, калі слухаю гэтыя размовы, як яны з базы цягнуць час. Тыпу, мне падаецца, што сэнс аперацыі, глядзі, ну, і калі яны бы, я быў бы альтарам, ну, вось, арыгінальны Ян, то гэта ўсё трохі стае на месцы, таму што прылятае, я ўжо, мне падаецца, я нават у дэмцы гэтую думку прагаворваў, таму што яна зараз мне быццам прыйшла ў першы раз, але адчуванне дэжавю ёсць. Карацей, глядзіце, калі вы можете друкаваць людзей у космосе літаральна,
то ў ідэале было бы, каб прылятае групоўка вось гэтых самых янаў на планету, дзе ёсць гэты самы рапідіум. Яны бяруць рапідіум і робяць яшчэ янаў, ну, неважна там, янаў, не янаў, яны клануюць самі сябе, каб стварыць другую экспедыцыю. І робяць з рэсурсаў з планеты, яны здабываюць і робяць сабе новы карабель, які будзе рабіць тое ж самае. Падрыхтоўваецца поўная брыгада, друкуецца яшчэ адна версія гэтага ўсяго, і у вас ужо 2 экспедыцыі, якія гэтым займаюцца. Яны знаходзяць свае месцы, яны робяць яшчэ адны экспедыцыі, і карацей, гэта экспаненцыяльна распаўсюджвае здабычу рапідіума. Вядома, што рапідіум патрэбна больш, чым, ну, па тыпу здабываць больш, чым выкарыстоўваецца для таго, каб зрабіць новую экспедыцыю. І тады такім чынам у вас атрымліваецца экспаненцыяльны рост здабычы ў космосе за вельмі кароткі прамежак часу. Ну, яшчэ залежыць, як хутка караблі лётаюць. Ну, у іх гэта пытанне. Ну, давай, неси свайго боса. Ну, і ён, я так разумею, пазней патэлефануе. Памятай на контрапідіум, містер Дольскі, і чакай кантакту з маім босам. And wait for contact from my boss. Новыя шляхі, новыя бранчы, і яно ўсё паз'яўлялася, карацей. Але я ўжо сабе аднаго стварыў, так? Просто чым больш іх, тым больш мне патрэбна ежы, а я пакуль ежу сабе пацягнуць не вельмі магу. Так, мне здабылі, ён здабыў дастаткова метала, каб я мог пабудаваць яшчэ адно сховішча. Давайте сховішча адразу пабудуем. А дзе б яго мне так пабудаваць? Давайте пакуль тут. У меня выбару няма. Нормально. Вось. Няхай будзе больш месца. База важыць больш. Мне будзе патрэбна больш арганікі, каб перасунуцца. Больш арганікі, каб яе перасунуць. Зразумеў. Давайте ежы пагатуем, у нас трохі ёсць. У нас жа няма... не, у нас ёсць. Не, у нас просто ежа ёсць. Не патрэбна гатаваць. Мы яшчэ сёння паспеем што-небудзь? Так, мы яшчэ паспеем. Мы можам на вуліцу выбрацца, на гэта самае, на планету. РВДак, дупліканты, у сэнсе клоны, здабыча, будуем базу, друкуем клонаў. Любыя супадзенні выпадковыя. Нічога не ведаю. Так, у нас ёсць, нам патрэбны інструмент, які дазволіць нам... Чаго гэта? Гэтым прадпраглядам, ён жа быў іншы. Нам патрэбна зараз... Дзе там воркшоп гэта? Інструмент, вось гэта мне патрэбна. Дрэль, якая дазволіць мне пралезці. Даволі шмат метала мне патрэбна. І арганікі яшчэ для іншага рыштунка. Нам гэта ўсё... Фільтр радыяцыі. Ну так, нам метал патрэбна. Так што няхай чэл займаецца гэтым самым, а мы можам паспаць, тэарэтычна. Просто мы не тое, каб штосьці зробім зараз. Падаецца, так? Мы, падаецца, ўжо мапу даследавалі, наколькі гэта магчыма. А дзе я ж мапу глядзеў? Вось яна. Тут усе паўсюль камяні. Я арганіку магу пачаць здабываць, дарэчы. Ну так, давайте, можа, арганіку на паверхні там здабудзем. Альбо радыяцыя. Радыяцыя там хутка ўжо з'явіцца. Блін, такія складаныя пытанні. Давайте на вуліцу пакуль сходзім. І трохі арганікі здабудзем. Я до радыяцыі вярнуся назад. Вось такі план. Усё. Стаміліся, так? Так, радыяцыя праз хвіліну, мы не будзем у радыяцыі працаваць, таму што нахрен гэта. А можна яго, вось, дарэчы, той Ян Тэхнік, ён зараз трохі ў радыяцыі, так? Я магу яго адправіць назад? Тыпу, ідзі-ка ты дадому. Ёсць у мяне, па тыпу, кіраўніцтва альтарамі. Альтер, ты... Трохі задавальнення матывацыі ёсць, але ўжо пакрыху негатыўныя зніжаюцца, але і пазітыўныя вырастаюць. На жаль, я не бачу, як яшчэ.
О, яму ложка не хапае. А я могу ложек побудовать? Research, refinery, social room, infirmary. Блин, а ложек як зробить? Он же на подлозе литерально спить. Ладно, идем спать. Я сподіваюся, он там усю ночь не будет здобывать это камень. Не камень, а металл. Ну, радиация у его подвысилась. И новый альтер готовы. Ну, добро. Что это у нас? Статус базы. Оборона ад радыяцыі. На 5 дзён у мяне толькі хопіць фільтраў. Трэба будзе фільтры ад радыяцыі рыхтаваць. І ложкі трэба будаваць, ну так. Штосьці здарылася ў тэхніка. Давайте праверым, якого справа. Ты выглядаеш стомленым. Whoa, you look tired, man. Всё ў парадку, ён, блин, на падлозе спіць. I don't know. Maybe Ну, it's магчыма, just гэта таму, што з тым, што я сплю на падлозе. Ну, я так думаў. I О, я бы гэтым не падумаў. thought of that. У сэнсе не падумаў, я падумаў. You have your cozy captain's bed. Ну, вядома, у цябе ж свой ложак ёсць-то. Так. Я зраблю табе ложак. All right. No need to be so dramatic about it. I'll get you a proper dorm. Sounds like a promise. Гучыць як абяцанне. Вельмі іранічна. Так. Тракаем гэта. Гэта было бы добра пабудаваць як мага хутчэй, бо настрой... А што гэта такая за халера, правильно? І... Ён патрабуе 40. Нам патрэбна больш метала гэтага. Месца ў нас ёсць зараз на базе, таму мы, ў прынцыпе, можам спакойненька збегаць і самі здабыць адразу метал адсюль. Аванпост. І там Ян назначены, але мы зараз займемся за место яго. Нам патрэбна шмат металла. Там, по-моему, 60 яно якраз таки патрабую. О, Ян тэхнік зараз на змену сваёй прыйдзе. Добра. А дзе ён? Чаму ён тыпу на змене будзе? Ну, можа, ідзе зараз на змену. Так, гэтага павінна хапаць нам. Ідзем у... Это што ўвогуле? Зарад ёсць. Будуем. Будуем ложак у першую чаргу. Вось так. І трэба адразу падумаць, дзе... Давайте, так, лабараторыя, што патрабуецца? Лабараторыі 40 патрэбна, гэтаму 40. У першую чаргу ложак, правильно? Таму што за халера, калі яны спаць нідзе не могуць. І адразу ліфт. Сюды. У нас ёсць крыху, як бы, ўжо баланса, так? Далей. Ну окей, база як бы, ну, пашырана. У нас пакуль няма металам. Я магу яго перанесці па тыпу на іншую працу. З ім можна будзе паразмаўляць, але я так думаю, што пазней. Дзе ўвогуле кіраваць іх па тыпу справамі? Можа, у капітанскім гэтым? Assignments, вось яно. О. Ён будзе працаваць працоўную змену сваю і дрыліць будзе. Не, давайте яго перасунем. Так, здымем яго адсюль? Не, чакайце-ка. Я жадаю яго зняць з гэтай працы. Вось, я толькі перанесці іх магу. Няхай ён... ремонта ніякага, на кухні не патрэбна нікому працаваць зараз. Ну, блин, не, ладно, няхай ён там працуе, ўсё ж такі нам рэсурсы патрэбны. У нас арганіка пакрыху скончваецца. Я здабуду, пайду на вуліцу таксама, здабуду арганікі нам.
Вось там, я гэта назначэнне вельмі дапамагаю зараз. Это у нас металл тут? Мне падаецца, я ўсю мапу праверыў, так? Вось толькі гэтае месца не праверыў. Блін, і інструменты патрэбныя. Ладно, пакуль змена ідзе, няхай там працуем. Там нічога няма, правильно? А, не, ёсць, пачакайце-ка, за базай яшчэ можна аглядаць. Вось сюды потопаем. Тут можна яшчэ металла здабыць, і тут яшчэ металл. Лёгкія сродкі. Оп. І ўсё, вось на гэтым ужо дакладна мы тут даследавалі, так? Ну ўсё, далей адзінае, што у нас застаецца як опцыя, гэта гэты. Літаральна буду даць сабе інструменты. Ляпіс яшчэ, я на ляпі. Ну, карацей, зразумеў, так? Зараз з ім будем разбірацца. Во, ён гатовы. Не тамкі? Hey, how are you feeling? Ну што, кар'ерыст, як справа? Well, I'll be... Ён адразу ўсё зразумеў, так? You okay? Surprisingly. На здзіўленне ў парадку. Especially considering Улічваючы, што я бачу перад сабою, very clearly. вельмі добра бачу. Good. Do Добра. you, remember Ты же памятаеш сваё імя? Of course. Вядома. Але мне падаецца, ты вельмі добра ведаеш, хто я такі. I think you know perfectly well who I am. So let's not waste time. Just tell me. Ну, давай не будзем губляць час. Скажы мне, як шмат ты знайшоў? What? Што? How much Як шмат рапідзіума ты знайшоў? did we У нас ёсць прарыў? Так, шмат. Yeah, you bet. There's a lot of it. Good. Добра, гэта добра. Wait, how did you... Як ты, што? Адкуль ты ведаеш? Well, Ці гэта недавочна? isn't it obvious? I wake up seeing someone... Я прачнуўся, пабачыўся кагосьці, што выглядае і гучыць як я. Што значыць, што у нас агульная ДНК. І яшчэ акуляры. Што наконт іх? Яны фейкавыя. Магчыма, зроблены, як я больш адчуваў самім сабою. Але вядома, што они абсалютна не бескарысныя. Кроме таго, што я... Таму што я вельмі добра бачу. У модуле... Як гэта? Бумп, я забыўся. Што прыводзіць толькі да аднаго меркавання. Маё цела было зарэпліцыравана з таго, хто не носіць акуляры. Табе. І каб гэта зрабіць, табе патрэбна здабыць рапідзіум. І акрамя таго, няма іншага тлумачэння гэтай авечцы на касмічнай базе. Выправ мяне, калі ласка, калі я памыляюся. Ты маеш рацыю. Гэта паражае. Я стару цябе са сваёй ДНК. Мы не аднолькавыя, гэта вядома. Але я также бачу, што ты не настолькі хутка апрацоўваеш інфармацыю. І што самае цікавае, так, наши целы тое ж самае, але розумы не. Мне патрэбен быў навуковец на караблі. Але тут заўсёды павінен быць навуковец на караблі. Што прайшло не так? Уся старая каманда памёрла. Яны ўсе мёртвыя. І таму мне прыйшлося змяняць сябе у іншай версіі з карыстаннем квантавага камп'ютара на борту. І штосьці, што называецца запісамі розуму. Бачу. Разлічаны розум, базуючыся на бясконцай колькасці пераменных, каб утрымліваць розум унутры біялагічнага цела. Гэта вучыць магчыма. Што ад мяне патрэбна зараз? Блін, наколькі ён хутка адразу да справы. Пачні спачатку. Блін, ён жа кар'ерыст, блін. Блін, я дран зрабіў.
Ну, калі ты жадаеш працаваць, то ідзі працавай. У цябе хутчэй ўсё крытычная сітуацыя, улічваючы, наколькі далёка ты зайшоў. Штосьці мне падказвае, што ў нас няма часу. Ты маеш рацыю, чаму бы ты не пачаў? Прайшоў праз запісы місіі і спачатку зразумеў усё, што адбываецца. Гэта тое, што я і думаў. Добра, гэта дапаможа. Добра. Вельмі хутка. Нават занадта хутка. Ты тут як? Ладно, адпачывай. Што я жадаў? Гэта на сваёй базе паглядзець, мы у гэта не каталіся. Трэба будзе перабудаваць, каб у нас ліфтоў было менш. Таму што нейкі бескарысны у нас ліфты. Окей. У прынцыпе, тут нічога такога. Ён разлічаны на 4 чалавек, так што, у прынцыпе, яшчэ паглядзім, як мы будзем запаўняць гэта ўсё. І яшчэ адно, мы можам адразу адправіць зрабіць яшчэ аднаго Яна. Адзінае, чаго я баюся, гэта таго, што ў нас ежы будзе не хапаць. Пакуль. Але падаецца, што павінна хапаць. Так, навукоўцу патрэбна пабудаваць гэта самае, навуковую станцыю. Ён жа... Дзе ён працаваць-то будзе? Лабараторыя. Вось яна, 40 патрабуе. Альбо інструменты. У нас ёсць варыянт з двух, літаральна. Інструменты альбо лабараторыя. Інструменты. Аванпост для здабычы. У нас адзін ужо ёсць. Я яшчэ адзін там пабудаваў, і вось яшчэ можна паставіць яшчэ адну. Цудоўна. Але мне патрэбна вось гэта. Ён патрабуе 50. Дрэль. Нам патрэбна дрэль для праходжання далей. Навуковец, хутчэй за ўсё, будзе патрабаваць рэсурсаў, ну, для сваёй працы, правильно же, як я разумею? Інакш, які сэнс? Калі ён просто так бесплатна нам усё робіць просто за час, то, ну, за ежу, то это вельмі дзіўна будзе. Так, а я тады... І вось зараз, дарэчы... Так... Новый альтер, нарадзіўся тэхнік. Ну ладно. Блин, давайте пойдем самі здабываць тады. Мы ўсе працуем за ежу. Ну, яшчэ час часу за ніштячкі розныя мелкі. Давайте я тады замест арганікі, арганіка ёсць, як бы, хоць яна можа скончыцца хутка. Давайте металла здабудзем яшчэ. Там есть 2 месца, якія мы руками можем здабываць. У нас і так один чел уже на працоўнай станцыі, а мы можем яшчэ вось тут заняцца. Так, гэта мы полностью здабылі. Даволі хутка і вельмі шмат. Ну яшчэ одну мы, дарэчы, не пацягнем, што цікава. Калі ён сапраўды адданы навуковец, мы можам яшчэ з яго грошы браць за тое, што дазваляем займацца навукай. Ну, гэта ж як у рэальным жыцці. Як бы гэта сумна не было. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Ложкі, калі што, адразу бы на некалькіх зрабіліся каюты. Так, я ж падкрэслю, што там 4. Ну, 4 для 4 чалавек. Так што мы можам яшчэ дазволіць сабе 2 янаў стварыць. Так, па-па-па-па-пам. Мы можам інструменты зараз адразу зрабіць. Я бы адразу, можа, бахнуў 2 гэтых інструмента. На той 60 нам... Вось зараз нам арганіка патрэбна. Добра. Дрэлі патрэбны картридж. А які картридж патрэбны? Батарэйка тыпу, альбо што? Ён жадае працаваць на кухні. Не працуй на кухні. Няўжо мы ўсё арганіку там на кухні? У нас ежы хапае. Не працуй. Там ён прапанаваў гэта. Во, картридж для дрэлі. Гэта мне падабаецца. Там 3 месца, якія можна разабраць, таму я 3 картриджы і зраблю. Правильно? Альтары сабраліся на кухню. Цудоўна. Ядуць там. Давайте з імі патусім, а то яны, шо мы тут як лох.
Ну, ось, приїхав. Нам нельзя поузамодічить, не? Also young, obviously. This will never not be Угу. weird. Технік, вітаю його. Make yourself at home. Cheers. О, чудовно. Побавили час разом і настрой піднявся. Техніка можна порозмовляти ще. Я побудував місце для відпочинку. I built that dormitory you asked for. Hallelujah. I hope you sleep well tonight. I'll sleep like a full-fledged member of an advanced civilization. Sweet dreams then. Є. Настрой ему подняли. Хоть не спать буде на землі. Так, і нам за яшчэ пачка чипсиков. Не, бухлишка. Пиво и тут лiterально, глядите, у них есть один контейнер, вот этот голодос, и им есть только две речи. Пиво и чипсики. Потому что ён альбо гэты самы пушки дастае адтуль, альбо гэты самыя нейкія пакетики пластиковые, на чипсики подобные. Дай двум янам ложек, яны створы трэцяга. Вітаю, Найнревенс, вітаю ў чаце. Вы бачыце, заўважу толькі зараз. Гэта, стрым па котлетках будзе хутчэй за ўсё на наступныя выходныя, то бок на наступным тыдні, на тых выходных. Будзе адзіны у мяне пакуль не гатовы гук до конца, але я думаю, я буду хоць з дрэнным гукам весці. Нават калі ў мяне не атрымаецца нічога з добрым. Вось, так што ўжо ў нас у прынцыпе ёсць дата. Я не называю субота альбо нядзеля, бо гэта пакуль аловачкам, але прыкладна я разлічваю, што будзе. Цікава, як хутка тэхніка захоча набіць пышу навукоўцу. Думаю, тут будзе канфлікт на канфлікце. Ну, паглядзім, як пойдзе. Так, у нас квест асноўны прабрацца праз камяні, але ідзем на адпачынак ужо. Гледзячы на час, трэба ўжо скончваць. На заўтра у нас Oxygen Not Included, будзем гуляць у яе. І у сераду будзем гуляць у чацвёртую цывілізацыю. Да альтрасаў вернемся ў чацвер ужо. І ў пятніцу у нас зноў стрым па гульне, якая першая будзе ў самым спісе. Так, ну, ходзіць ён тут. Вось. Такія справы. Так што чакаем заўтра пакуль. Вось. Добраненька, я буду скончваць зараз. Бо трэба ісці працаваць, а то куды я такі не працую. А то альтары працуюць, а я не працую. Як так можна? Вам я жадаю добрага дня, добра адпачыць, калі адпачываеце, добра папрацаваць, калі вы працуеце, а я зараз гляджу, хто ў нас чым займаюцца. І я не бачу нікога. Окей. Добра. Раз такая справа, тады адпраўляю вас далей займацца вашымі справамі, а сам таксама пайду. Жадаю вам добрага дня.